Девушки сказали, что генерал приезжает какой-то. О, боги! Лариска там похулиганила. Давай там этими руками махать. Да как ты можешь? Да ты такая сякая. Гвозди бы делать из этих людей, в мире бы не было крепче гвоздей. Вітаю, сябры, мяне завуць Наста Роўда, вы на канале Ток. І сёння наша госця былая палітзняволеная Ларыса Шчыракова, вядомая гомельская журналістка, актывістка. Ларыса, вітаю. Вітаю. Калі прыгадаць усе твае ранейшыя затрыманні, якіх былі дзесяткі, па шчырасці, у Гомелі, то відавочна, што ты была косткай у горле, так, для мясцовых сілавікоў. Чаму яны так ставіліся да цябе? Чаму ім так не давала ты спакою? Слухай, во-первых, я не сказала, чтобы это было шмат затрыманняў, просто что это расцягнулася па часе, и не сказать, что я была прям костка ў горле. Вы же памятаеце, что вот это артыкул 22.9, праца на замежныя СМІ без акрэдытацыі, і так атрымалася, што некалькі гадоў, вось пачыная з 16-го года, по гэтаму артыкулу прыцягвалі толькі мяне. Там некалькі раз радыёрацыя, штось такое, ну, але неяк они абралі мяне як ахвярнага козла і ўвесь час меня штрафавалі. То есть у 22 годзе, калі я ўжо была перад судом, і яны палічылі, што я 60 разоў прыцягвалася да адміністрацыйнай адказнасці за працу на замежнай СМІ без акрэдытацыі. І вось акурат у гэтым я была унікальна, у тым, што са всей Беларусі, і хаця на замежнай СМІ працавалі, ну, шмат, не шмат, ну, працавалі журналісты беларускія, ну, чамусьці і ў тым ліку і белсатаўцы, ну, чамусьці прычапіліся от строга да мяне і некалькі гадоў пераследавалі толькі мяне. І ўжо толькі калі пачаліся дармаедскія пратэсты, то ўжо пачаліся і пераслед іншых белсатаўцаў, іншых незалежных журналістаў. Вось. Ну а затрыманне, калі пачаліся все гэтыя падзеі 20-го года, як бы, ну як пачаліся, яшчэ былі вот перадвыбарчыя, гэта дзейнасць была перадвыбарная. Яно як бы, ну, міліцыянты просто, у них была задача нейкія такі прафілактычныя дзеянні праводзіць, но прафілактычнае дзеянне — это значит, что трэба журналістаў за ногі, за руки трымаць, трэба стаяць пад іхнімі хатамі, каб яны не ўцяклі нікуды, каб яны не пайшлі выконваць свае абавязкі. Поэтому давадзілася там і ўцякаць праз плот, і, ну, была такая сітуацыя, калі я хацела пайсці стрыміць, але бачу, что там стаяць міліцыянты. Я праз плот пералезла, выклікала таксоўку і паехала ўжо на таксоўцы. То есть всякое такое было. А якія былі ў цябе стасункі з вось гэтымі там міліцыянтамі мясцовымі, так? Таму што, ну, яны же просто як на працу хадзілі канкрэтна цябе браць, так? Зноў штрафаваць за Белсат, штрафаваць за Белсат. Такое адчуванне, што іх там в дзённіку было напісана: сённяшнюю раніцу пачынаем са Шчыраковай. Ну, сярод іх был адзін мой прыяцель, які таксама шчыры аматар вось этнаграфіі, фальклора. Сярод міліцыянтаў? Да, ён файны, вот у гэтым плане ён такі прям шчыры і адданы беларус, і вот вельмі шануе гэту народную культуру, ён шые, ён тчэ, там, я не ведаю, ён пляце паясы, ён іграе на гармоніку усе гэтыя мелодыі народныя. Ён ўсёй сваёй сям'і зрабіў строі той мясцовасці, дзе яны ўсе нарадзіліся. Ну, але тым не менш ему сказалі, вот эта сітуацыя, якую я табе распавядала, калі я паехала на таксоўцы, я ведь не даехала. Таму што яны прадбачылі такі варыянт, і яны паставілі даішніка. Даішнік супыніў таксоўку, падышоў нібыта да кіроўцы, ну, нібыта яму кіроўца трэба, тыпа яму кіроўца трэба. А насамрэч, о, ну, кіроўца, он проверил документы, потом такой: «О, у вас яшчэ пасажыр нейкі». Ну, нейкія такія яшчэ прадстаўленне разыгрывалася. Натуральна, мяне прымусілі выйсці. Ну і все. А я взяла, ну, як звычайна, калі я сутыкалася з такім гвалтам, я просто рабіла якія такія хуліганскія ўчынкі, я села на траву: «Все, никуда не пойду, несите мяне на руках». Вось, это просто безобразие нейкае, это гвалт, это выкраданне людзей на вуліцу, ну і богу. И приехали эти милициянты, их там было человек 7, и вот, ну, вот, у тым ліку гэты мой знаёмы был. Вось. Ну, неважно, знаёмы, не знаю, ну, Федором. Ну, я такая сижу: «Все, — говорю, — тяните меня на руках, не пойду, что это такое, да что вы себе позволяете, да что это за беззаконие, да что вы меня тягнете, ну, что я зрабіла, чаму я павінна ехаць у пастарунак, ну, что я зрабіла? Ну, то скажите мне, у чым я обвинавачиваюсь, что вы мне закидываете? Ну, трэба поехать, поехать, он Федором, ну, давай ты уже, ну». Ну давай уже. Он сел так на корточки передо мной и давай меня уже уговаривать. Ну, ведаеце, як такого расшалившегося дзіцёнка. «Ну, давай ты уже поедешь, ну, уже не выделывайся». Я говорю: «Ну окей». І, карацей, все скончылась тым, што я 7 гадзін там прасядзела, пакуль все падзеі, якія адбываліся у цэнтры горада, не скончыліся. Это акурат был дзень, калі не зарэгістравалі Цапкалу і Бабарыку, і з гэтай нагоды людзі выйшлі на Савецкую, там нейкія былі пратэсты, і міліцыянты такім чынам хацелі, каб я не трапіла туды і не асвятляла гэта. Ну, я 7 гадзін прасядзела, са мной былі вельмі любезныя, мы размаўлялі пра фальклор, пра этнаграфію, ну, пра ўсё патроху, як у вас кажуць там на Нашай Ніве. То бок яны мяне паілі гарбаты там, ну, все было цудоўна, толькі за выключэннем, што я 7 гадзін там адсидзела, а потом мяне на машыне завезлі дадому. А як Але, ну, гэты сорян, чалавек, шырока. вось гэты шчыры беларус, вось Ну, як гэты класны, да. чалавек у вочы глядзеў табе? Нормально ў вочы глядзел. Я не думаю, что какие-то там згрызоты сумлення ў яго былі. Ну, праца есть праца. Ну, я думаю, что ён думаў так. Ну, мы з ім гэта не абмяркоўвалі, я ж ну, не запытывалася яго: «Ну, як табе не сорамна?» та все такое. То бок ну, чалавек адвучыўся, у чалавека мы часта разважалі, і там у калоніі мы часта разважалі пра вельмі непросты выбар, які стаіць перад гэтымі людзьмі, таму што, ну, от перед следчымі, напрыклад, чалавек паступае ў універсітэт, чалавек сканчвае яго, чалавек будуе кар'еру, чалавек вельмі шмат уже уклал у гэту кар'еру намаганняў, часу, усяго, і перад ім стаіць такі выбар, вельмі непросты выбар: альбо ты зараз, ну, фактычна фабрыкуеш крымінальную справу палітычную, так, альбо тебя звальняюць, альбо, ну, нават не звальняюць, а судзяць, да, у турму. І гэта вельмі непросты выбар. Я разумею, наколькі гэта не проста такі выбар рабіць. Таму што з аднаго боку застацца прыстойным чалавекам, а з другого боку згубіць працу, на якую ты паклаў тут ужо колькі гадоў свайго жыцця. Ну, не то, што я там іх апраўдываю, ці, ну, просто я разумею, што гэта вельмі складаны выбар. І часта таксама мы там дыскутавалі, і тое самае тычыцца, вот, напрыклад, артыстаў вот у Расіі, так? Актораў, якіх прымушаюць там падтрымліваць эту вайну, ну, як прымушаюць, якім намекаюць, што хорошо бы вы падтрымалі. І у выпадку, калі яны гэтага не зробяць, яны перастаюць, ім перастаюць там даваць залі, магчымасці арэндаваць. Ну, то бок ім перакрываюць эту канцэртную дзейнасць, а это для іх сэнс жыцця. І вось, ну, страшэнна страшны выбар, страшэнна просто. Ну, таму я і да этого свайго сябрука так ставілася. То есть, з аднаго боку, ён класны, он реально класны, ён патрыёт, і ён рупліўца гэтай народнай культуры, і ён шмат чаго зрабіў. У Гомлі ён шмат чаго зрабіў для захавання народнай культуры, яго і свой уласны такі, які міні-музейчык, як у мяне. Вось. Ну, а з другого боку, ён міліцыянт, і ён робіць тое, што яму загадваюць. І пры гэтым ён, ну, магчыма, яму это не падабаецца. Ну, зараз жа, ведаеце, такое сучаснае азначэнне прыстойнага чалавека. Это той, які робіць подласці без задавальнення. Ну, відаць, ён робіць это без задавальнення. Ну, уже і за гэта дзякуй. Чаму ты працягвала займацца журналістыкай, нягледзячы на ўсё гэта, так? Чаму не сышла проста? Не, ну, тады я гэта не ўспрымала так фатальна. У мяне не было адчування, што за гэта можна трапіць у турму. А пераслед, ну, такі калі чалавек стрэсаўстойлівы, а я, сыходзячы з таго, што я 60 разоў прыцягвалася да адміністрацыйнай адказнасці, я даволі стрэсаўстойлівы чалавек. І сыходзячы з гэтага, ну, я магла трываць гэта. Я да гэтага не так ставілася, што для меня это не была трагедыя. Ну, посидела я 7 гадзін у пастарунку. Ну, не били ж меня там, не истязали, не что потом пачалося адбывацца ў нашых пастарунках. Со мной размаўлялі, со мной былі ветлівыя. Ну, я не трапіла, я не зрабіла матэрыял. Ну, тады гэты рэпрэсіі, яны не ўспрымались так, ну, па-першае, яны не былі такімі моцнымі. І я была ў стане працаваць, я была ў стане рабіць то, што я рабіла, потому что, ну, это было надзвычай важно. То есть для меня гэта была місія, я мусіла гэта рабіць, я мусіла асвятляць, і гэта было безумна цікава. Просто я вельмі даўно, ну, у 17-м годзе мы бачылі эти дармаедскія пратэсты, але то, што адбывалася ў 20-м годзе, это было неверагодна цікава. Гэта просто вот там знаходзіцца, ну, калі б я не там не з камерай была, то я бы все равно там знаходзілася, бо энергетыка была. была неверагодная, бо людзі, якіх я там сустракала, былі просто неверагодныя. Потому что мне до такой ступені падабаўся гэты движ 20-го года, гэта было просто, ну, свята душы. Просто я ніколі не забуду. Я разумею, што мы вельмі дорага заплацілі за все это, але значэнне 20-го года вельмі цяжка пераацаніць для станаўлення нацыі, для фармавання нацыі, для фармавання, вось, падвышэння гэтай палітычнай культуры, для фармавання тых дэмакратычных каштоўнасцяў. Это просто неверагодна для нацыі, гэта было неверагодна каштоўны вопыт. А ці быў Гомель прарасійскім да пратэсту 20-го года? Якія там былі настроі ў горадзе? Не, я бы не сказала, что, ну, конечно, рускамоўны, але сказать, что он был там прям пророссийский, то не скажешь. Ну, мне цяжка вот замерять все это. Я ж не социолог, я не рабіла никаких даследаванняў. Просто что ты маеш на увазе пророссийских? У чым яна, вот, по-твоему, может выказываться? Наколькі людзі ў Гомелі падтрымлівалі беларушчыну Ну, на месцы? Чулівыя, Так, чулівыя, да. Людзі да беларушчыны чулівыя, просто іх трэба прывучаць. Вот, напрыклад, калі я займалася, мне лепш адказаць, я займалася фотасетамі, калі я сышла з журналістыкі, ну, сыходзіш з-за таго, што все ресурсы былі прызнаны экстрэмісцкімі матэрыяламі, і, ну, натуральна, я уже не хотела рызыкаваць, я пачала займацца фотасетамі. І, конечно же, у меня были такія чаканні, што вот зараз я там выкладу свои фотаздымкі, у меня там будзе кіламетровая чарга стаяць. Но нічога такого не адбылося. Ну, не таму, што людзі былі прарасійскія, не цікавіліся беларускай этнікай і не хацелі фатаграфавацца ў беларускіх строях. А потому что гэта яшчэ выглядала, як толькі я гэта пачынала гэтым займацца, это яшчэ выглядала даволі убога. Я просто зразумела, што калі касцюмы пачалі ну, вот эти строі, в якіх я фатаграфавала людзей, потому что я вельмі шмат грошай уклала, каб нешта дакупіць, па вёсках ездзіла, нешта дакупала, і калі я увесь час скроліла эти украінскіх калегаў, глядзела, падглядала, і калі гэта ўжо стала, калі гэтыя лукі сталі прыгажэйшыя, то і цікаўнасць павялічвалася. Вот чым больше бы у меня было прафесіяналізма ва ўсім гэтым, тым больше людзі цікавіліся гэтым. І я думаю, калі бы ну, мяне не арыштавалі і яшчэ бы мне які год, у меня бы было вельмі там тысячи падпісантаў. У меня ўжо за 5 месяцаў было 3500 падпісантаў на фотасеты Гомель. Это такого вельмі спецыфічнага кантэнта, пагадзіся. І, ну, натуральна, там не Гомель был весь. Но у тым ліку і Гомель, ну, людзі чуллівыя да гэтага, там што там, не ведаю, па горада гэта былыя вяскоўцы. То есть это генетычная памяць, это все працуе. І калі гэта прыгожа, то натуральна, што цікаўнасць да гэтага ёсць. І сем'і прыходзілі, і ну, карацей, чаму ж я, ну, может быть, я забегаю наперад, просто у тым ліку і прычына, па якой я не з'ехала, не ўцякла, потому что у меня з'явіліся гэта фотасеты, і яны былі неверагодна для меня матывуючыя, і яны просто адразу экзістэнцыйны крызіс как рукою зняла, і все это меня дэпрэсіўныя станы, і все. Просто мне до такой ступені падабалася рабіць то, что я раблю, і меня гэта так захапіла, гэта для меня такое было задавальненне неймавернае. То есть я гэтым жыла просто. І гэта прыбіла страх. У гісторыі твайго пераследу быў адзін, ну, такі жудасны, я б сказала, эпізод, калі сілавікі выкралі твае інтымныя фотаздымкі і выклалі ў інтэрнэт. Вось ты ведаеш, хто гэта зрабіў і навошта гэта зрабіў? Нет, яны не выкрадалі іх. Гэтыя здымкі былі ў кампутары, якія супрацоўнікі КДБ забралі ў 2011 годзе. Ну, я лічу, што выкралі. Ты ж не давала дазволу выкарыстоўваць твае прыватныя фотаздымкі. Нет, ну, натуральна, тым больш публікаваць. Не, натуральна, Гэта што што гэта гэта незаконна. значыць? Ну, натуральна, што гэта незаконна. А просто таго я і даказаць не магу, што гэта яны. Ну, я, ну, ведаю дакладна, што я нікому іх не перасылала, што я нікому, ну, то есть это было просто вот для сябе зробленыя фотаздымкі, то есть яны, не, ну, натуральна, я іх никуда не змяшчала, где бы их можно было там перахапіць и так далей. То есть у меня няма стосоткавай упэўненасці, но я подозреваю, что это яны это зрабілі. Да, это 2011 года яны забіраюць это, ну, відаць, там іх знайшлі, яны іх сабе скапіравалі, і там праходзіць сколько-то часу, ну, это где-то нават цягам года, нават менш, і мне пачынаюць тэлефанаваць мужчыны. І я разумею з кантэксту, што яны думаюць, што мы уже пра что-то размаўлялі з імі, што мы уже дамаўляліся на что-то. Ну, кшталту сустрэцца ці што. Я спачатку зусім нічога не разумею, што адбываецца. Типа, привет, ну там, ну, мы с тобой там дамаўляліся, я говорю, в сэнсе, пра што? Пра што дамаўляецца? Вот сыходзі. І потым я разумею, што яны змясцілі мае здымкі на порна-сайце нейкім, там на сайце інтым знаёмстваў, і ад мяне з кімсьці там ліставаць, ужо там з кімсьці. І пакінулі сапраўдны твой Сапраўдны нумар? телефон, да, сапраўдны телефон, і мне паспела патэлефанаваць чалавек на 6. Вось. І, ну, я ўсім тлумачыла, я кажу, это супрацоўнікі КДБ, там все такое, мужчыны, конечно, былі вельмі пераляканы ад этой інфармацыі, ну окей, прабачце, там, трымайся, бро. Вось. Ой, Еще іх дурдом. Реакцыя была таксама смешная. Ну і я уже прыязджаю дадому, і мне распавядаюць, што выйшаў якийсь артыкул уже на іхніх этих сливных сайтах, што выйшаў это артыкул, што я змяшчаю свае фоткі туды-то. То есть там уже все разам было. Ну і апроч таго, там яшчэ з такога яны што рабілі? Яны, напрыклад, сачылі за прыватным жыццём, і если яны что-то даведавались такое кампраметуючае, як яны лічылі, з прыватнага маё жыцця, яны таксама пісалі артыкул пра гэта і потым рассылалі всем маім бацькам там, ну, всем асобам, якія апісваліся ў гэтым матэрыяле, ну, нібыта кампраметуючы. У прыватнае паведамленне там звонілі? Не, яны просто ў каперту клалі гэта. У жывую просто. Да, яны ў каперту клалі гэты І на артыкул, адрас хатні высылалі? Да, і высылалі маёй маці, маім суседзям. Ну, там все, усім, кому было бы цікава, я думаю. Да, такое. Ну, я заўжды жартавала, што мяне хіба дустам не травілі толькі. Как-то я спадзявалася, што мяне і так дасталася даволі шмат еще до 20-го года, что думаю, может, они уже как-то у спакою мяне пакінуць. Потому что, ну, реально, такого кшталту пераследу было шмат. Як ты з гэтым спраўлялася? Ну, это стаўленне такое. Слухайте, я же такі он того сангвіністычнага тэмперамента, то есть это людзі, якія даволі лёгка перажываюць неудачы, праблемы, хутка забываюць пра такія негатыўныя рэчы, не фокусуюцца, не захрасаюць. То есть как бы, ну, было і было, як паперажывала там 15-20 хвілін, там, не знаю, гадзіну, дзве, дзень-два, да і забылася на гэта. То бок, ну, гэта спецыфіка, гэта вот такая рыса характара, ну, як бы не захрасаць ні ў чым, ісці далей. Да, непрыемна, но окей. У цябе быў допіс напярэдадні ўжо доўгага затрымання, так, якое скончылася калоніяй. «Сябры, калі мяне затрымаюць, прашу, паклапаціцеся пра майго сына». Да. Хто ім апекаваўся ў моманце, калі цябе затрымалі, што было з ім далей? У мяне была дамоўленасць з маёй пляменніцай, што яна возьме апеку над ім. Натуральна, што я разумела, што я пайду ў турму. Ну, конечно, тут у меня вялікае пачуццё віны перад сынам за то, што я все ж таки я не подумала про яго. Ён мне потым пра гэта казаў, што ты села і ты не подумала про мяне. Ну, глобально не подумала. Натуральна, я паклапацілася, чтобы ён был, чтобы была опека оформлена там, чтобы грошы ў яго былі і все. Но он кажа, глобально ты подумала про сябе. Табе хацелася застацца, ну, у тым сэнсе, што ты готова была сесці, ты готова была ахвяраваць гэтым, каб мець магчымасць застацца ў Беларусі. Потому что я думала, что такім чынам я куплю сабе права жыць у Беларусі. Бо я думала, я вот з'еду зараз, і у меня не будзе такой магчымасці. А я хочу жить в Беларуси. Я думаю, ну на тебе, вот я сяду, я ни в чем не виновата, я отсижу, ну и все, я буду жить дома. Ну, я была, нешта я зараз разумею, што гэта былі ілюзіі, што я была надта наіўная. Вось. Ну, я приняла такое рашэнне, для меня гэта важно было. Ну, атрымліваецца, я поставила гэта вышэй за свайго сына, што я поступила тут эгоістычна, бо я зрабіла так, як я хотела, а ён вельмі пацярпел. Вельмі пацярпел. Для яго там, ну, шмат было траўм. Это при том, што он 2 гады ўжо жыў у сітуацыі, калі мяне пераследуюць. И, ну ладно, там мяне где-то кто-то затрымлівае, но до мяне ж постоянно приходили, а ён быў дома. Не заўжды, не на кожным ператрусе ён был, но ён быў. Ты уяўляеце сябе: 7 раніцы, зіма, ноч, і у кожным в акне стаіць амапавец у чорным і грукае у дзверы, у вокны і грукае, і сабакі брэшуць, і амапаўцы, то есть там просто ну, просто это вельмі цяжкая сцэна. Ну, правда, ён там себе паводзіў як эгоіст, потому что я заўжды выкарыстоўвала, не адразу адчыняла дзверы. Ну, у тым выпадку мне яшчэ апрануцца трэба было. Я не заўжды адчыняла дзверы, бо мне трэба было схаваць тэхніку. І мне трэба было паведаміць пра то, што да мяне прыйшлі. І я не заўжды, не адразу адчыняла, ну, у дадзеным выпадку я таксама там, мне трэба пісаць, мне трэба схаваць тэхніку, ён бегае за мной і кажа: «Мама, мама, а маё не забяруць? А мой кампутер не забяруць, а мой телефон не забяруць?» Да адчапісь ты ад мяне. Ну ладно, такі смешны момант, но насамрэч, конечно, нічога у тым смешнага не было, потому что разам са мной траўмаваўся і мой сын. Гэта і апасенне за то, што мяне забяруць, і наогул усе гэтыя сцэны довольно цяжкія для 15, для 16 гадоў подлетка. Вось. Што там за гісторыя з апекай была, так? Таму што ну, наколькі вядома, там, пра што пісалася ў СМІ, гэта тое, што улады дазволілі толькі біялагічнаму бацьку ўзяць апеку над ім, Ну, так? гэта І па законе. не аддавалі іншым сваякам. То бок, што адбывалася? Это по закону. То есть тут они не парушылі закон ані на каліва, тому что калі сын пражывае з маці, маці знаходзіцца ў разводзе. І калі меня закрываюць па абвінавачванню ў крымінальнай справе, дзіцёнак застаецца без апекі. Ну, ён застаецца адзін, непаўнагадовы, ён не мае права. Ну, у том сэнсе, не то, што не мае права, но ён павінен быць змешчаны пад чыйсьці дагляд. То есть так нельга, каб адныя дзеці заставаліся. Магчыма, калі бы мае бацькі жылі са мною, магчыма, і то я не ўпэўнена. Па-першаму, старыя, а па-другое, мне варта было аформіць генеральную давернасць, што там у выпадак чаго я давяраю, каб яны жылі. Что-то такое, магчыма, я магла зрабіць, но я просто пра гэта не подумала. Ну, то есть тут яны не парушылі, яны мусілі, яны ізымаюць, ну, то бок яны арыштоўваюць маці, і дзіцёнак застаецца без апекі, яны мусяць яго змясціць у СПЦ. І так яны і зрабілі. Але бацька ты не пазбаўлены бацькоўскіх правоў, то бок ему не ў апёку аддалі дзіцёнка, а ён просто прынёс даведку, што яму есть дзе жыць, і у яго прыняць праблемы са здароўем. І мы просто аддалі яго дзіцёнка, потому что, ну, ён біялагічны бацька і не пазбаўлены бацькоўскіх правоў, там праблем не было зусім ніякіх. А ў якіх яны стасунках былі з бацькам Ні да ў якіх. гэтага ўсяго? Ніякіх, сват не бачыў бацьку з 5 гадоў. Наколькі гэта быў, я не знаю, шок для яго? Не, Прыязджае ён быў, нейкі ён быў чалавек. вельмі шчаслівы, таму што, ну, ён жа чакаў, што яго забяруць, так? То есть ён там знаходзіцца, тэлефона ў яго няма. Ну, часткова тэлефона яшчэ няма, магчыма, з-за мяне, потому что мне прапанавалі: «Разблакуй свой телефон». Падчас ператруса мне прапанавалі: «Разблакуй свой телефон, я не буду забіраць у сына телефон». Ну, я подумала: «Блин, ну падмануць же». І гэта была умова, то бок ты разблаковваеш свой, і тады яны пакідаюць сыну сынаў. Да, а ну- калі не разблаковваеш, то забіраюць два. Ну, блин, ну я ім іншае слово, конечно, сказала. Я кажу: «Ну вы ж». Ну, карацей, я неяк так, я не ведаю, ну, і тут уже элемент, я і заўпарцілася, карацей, я потом пашкадавала, што я не выкарыстала гэту магчымасць, потому что у меня абсолютно был девственный телефон, то есть там ніякай інфармацыі, не кампраметующая, ніякай там не было, потому что у меня уже задоўга до гэтага выпрацавалася звычка все чысціць, все там, все прыбіраць, там нічога абсолютно не было, но все роўна я неяк так, ну, я не аддала, да і все. Вось, яны забіраюць телефон, может быть, каб з телефоном ім бы было там лягчэй. А такі, значит, телефон этот забіраюць, і ён упершыню і без маці застаўся. Конечно, это была травма. Праз год мы гэта абмяркоўвалі, і я бачыла, што ён праз год, у него слёзы на вачах наварочваліся. І ён, ну, конечно, пачалі прыходзіць сваякі ледзь не наступны дзень. Здаецца, і прынеслі этот телефон. Я уже вот дакладна не памятаю. І высвятляецца праз некалькі дзён, што прыязджае бацька і забірае. То есть яны стэлефаноўваюцца. А бацька жыў у Маскве, наколькі У я ведаю. Новосибирску. І яны стэлефаноўваюцца, і просто, і вот бацька для яго был просто выратавальнік. Ты разумееш, з такой ступені ён просто вот на яго глядзеў як на Бога, што ён яго просто выратаваў з этой егіпецкай няволі, з гэтага СПЦ, што ён не трапіў у прытулак. То есть, как, ну, бацька был просто superhero. Вось. І ён 3 месяцы нармальна выконваў свае абавязкі, прям бацька быў там, яны хадзілі і ў трэнажорны зал, там, ну, файна там так, і размаўлялі там гадзінамі, і ўсё. Як для сына была гэтая сустрэча? Не бачыў гэтага чалавека з 5 гадоў. Ну, то бок фактычна ён яго не бачыў, том што Фактычна, наўрад ці чалавек штосьці быў. памятае. Фактычна чужы чалавек быў. Ну, ён спрабаваў, шчыра спрабаваў яго палюбіць, там, даведацца пра яго. Яны же шмат размаўлялі, шмат бавілі час. Ну, я думаю, прызвычаюся да яго. Ну, я просто Свят был вельмі ўдзячны яму, што ён знаходзіцца на волі, што яго не забралі ў дзіцячы дом. А што пасля 3 месяцаў? Ну, вы разумееце, калі вы крытыкуеце былую жонку, што она кепска выхоўвае, знаходзіцеся на 2000 кіламетраў ад дзіцяці, это адно. А калі вы у ролі бацькі, вы выхоўваеце яго, вы клапаціцеся пра яго, но это іншая справа. Это не так все просто. Насамрэч працэс выхавання, а Свят такой вельмі спецыфічны малец. І гэта вельмі складана. Ну, это реально, аб'ектыўна, гэта вельмі складана, гэта такая штодзённая цяжкая праца — выхоўваць дзяцей. А яшчэ, напэўна, яму тады 16 было, падлетак. Да, яшчэ цяжкі падлетак і ўзрост. со всеми яшчэ спецыфіка ўзроста. І это вельмі цяжкая праца. І не кожны здольны на сябе такое ўзяць і працаваць. То што, ну, вот фактычна ты працуеш, а дома это яшчэ одна праца. Ну, гэта так. Ну, у выпадку са Святам гэта стопрацэнтна было так, таму што ён складаны падлетак. Ён не хацеў вучыцца. І увесь час хатнія заняткі — это было просто бой. То есть прымусіць яго сесці і вучыцца — это просто, это трэба было прыкласці намаганні і рабіць это кожны дзень. І это все праз нервы, праз пераадоленне. Ну, конечно, это был мой абавязак, тут без пытанняў было. Я не могла просто сказать: «Ладно», махнуть на яго рукой, сказать: «Это зона твоей адказнасці і рабі, што хочаш». Хаця у нас таксама дыскусіі былі на гэты конт у калоніі, ну, не толькі ў калоніі, магчыма, ну, нейкія гіперапека, хаця я не лічу, што гэта гіперапека. Но это мой абавязак. Ну, это мой, там что чалавек яшчэ не ўсведамляе ў такім узросце, наколькі важна адукацыя, наколькі важна веды, наколькі важна там англійская тая самая мова. З прычыны таго, што ён яшчэ не спелы, што ён яшчэ дужа малады, ён не разумее, но я-то разумею, я не магу сказаць: «Ну, знаешь, жыві як хочаш. Ну, не хочаш вучыцца, окей, пойдешь прыбіральшчыкам», хаця я так казала ўвесь час. І потым, калі ён мне патэлефанаваў і сказал на практыке, што ён фасоўшчык, я кажу: «Сыночка, ты памятаеш, як я табе казала: не будзеш вучыцца, будзеш фасоўшчыкам?» «Нет, мама, ты казала, што я буду прыбіральшчыкам». Я говорю: «Какая розніца, это амаль адно і тое ж. Прыбіральшчык ці фасоўшчык». Ну і карацей, ну, ён не просто не здолеў, гэта цяжкая праца, ён не здолее, апроч таго, гэта грошы трэба траціць. Ну, карацей, ён просто, конечно, ён паступіў эгоістычна, ён просто пакінуў яму 15 рублёў, был шчасліў безмерна, што ён з'язджае, што нарэшце гэты з яго, што этот абавязак з яго здымаецца. А 15 рублёў гэта жарт ці гэта было? Не, это 15, сур'ёзна. Он 15 пакінуў беларускіх ну, рублёў. Да, ні ў чым сябе не адмаўляю, што 15 называецца. беларускіх рублёў. 15 беларускіх рублёў. І был вельмі шчаслівы. Просто, ну, просто счастье было полное штаны. Он поцеловал: «Знаешь, сын, ты будешь теперь один жить». Ну, выбачайце, конечно, но это мой былый муж, ну, редкий мудозвон. Ну и просто я не уяўляла себе, что, ну, прям объемов памера. Конечно, ну, я калі про это даведалася, мне было вельмі крыўдна за Свята. І он таксама вельмі пакрыўдзіўся. Он прям, ну, со слезами на вачах. Ну, як он можа, ён же мой бацька. Ну, але я ўсё роўна, што бы гэты бацька не рабіў, я заўжды прытрымліваюсь меркавання, я не мушу яго на аўтарытэт бэсціць. Я не мушу казаць, што ты кепская. Я пачынала там, хаця я стопрацэнтна была ўпэўнена, што ён такі ёсць, як пра яго Свят мне распавядала, но просто ну, я говорю: «Ну, Святик, ну, может, у него какие-то проблемы там, но, может, он таксама пакутавае там ад чагось». Ну, карацей, давай я там прыдумляць всякое такое, каб неяк так это стресс знизить, каб это вот крыўду, потому что вот, ну, на той момант, я не ведаю, як зараз, мы еще про это не размаўлялі, ну, вот 2 гады прайшло, і крыўда яшчэ была. І вот я чую, вот ён са мной размаўляе, і это крыўда. І это пра крыўду. Слухай, ну як пазнаёмілись? Вот шчыра, да, я ж чалавек шчыры. Хотя Золотова меня вечно за это докарала: «Як ты можешь критиковать своего сына при всех?» Ну, блин, как это можно? Ну, для нее это непостижимо было, что можно вот так вот в открытую про все это казаць. Я думаю, вот так бы я ніколі такие интервью не давала. Но просто люди есть разные. Я думаю, ну чаму я павінна этого саромецца? Ну, як ёсць. Гэта жыццё. Это жыццё, да. Ну, скажем так, адным сказам, мне 32, 31 год, калі мы пазнаёміліся, гадкоў багата, замуж схадзіць трэба. Ніхто не браў, ну, окей. Падвярнуўся гэты чалавек, ён был пры грашах, ён знешне вельмі прывабны, ён добры палюбоўнік, ну, там было шмат чаго, што мне імпаніравала. Ён ЗОЖ, я не ўжываю алкаголя, ён вегетарыянец, там было шмат чаго. Ён ведае кітайскую мову, ён ведае англійскую мову, ён даволі адукаваны чалавек. І, ну, там шмат чаго было, і я думаю, што калі бы большы досвед был вот, сужительства з мужчынамі, магчыма, мы бы пераадолелі все вот эти цяжкасці, якія ў шлюбе узніклі нейкія такія розніцу там у тэмпераментах, у чым-небудзь. То есть мне трэба было набраться терпения, а я себя паводзіла. То есть я могла захаваць этот шлюб, ну, так как я подавала на развод, я могла его захаваць, но неяк так просто не хватило досведу, не хватило вот терпения. То терпение, якое трэба ў шлюбе, калі людзі прыціраюцца, калі людзі жывуць разам, то ну, гэтага не было досведу. Ну, я потым шкадавала, мне падаецца, што можна было захаваць этот шлюб. Ты будзеш з ім размаўляць пра сына, пра то, Нет. што адбылося? Нет. А што было пасля? То бок бацька з'язджае, сын з 15 рублямі на руках. Што далей? Ён, карацей, бацька пакідае даверанасць, натарыяльная заверанасць, што я дазваляю свайму сыну пражываць з дзедам. І з'язджае. І ніхто пра это бы не даведаўся. Но тут наступае май, і ягоны клас едзе ў санаторый. Такая працэдура, што бацькі павінны даць дазвол на выезд у санаторый. І да бацькі звяртаюцца, то есть ён піша гэтаму бацьку, а ён кажа: «Ведаеш, это твои проблемы, ты сам их вырашай». Хотя, ну, як эту праблему можна вырашыць без цябе? Ну, карацей, ён нават на гэта не пайшоў, што вот напісаць просто там ад рукі: «Я там дазваляю», сфоткаць і даслаць, но нават это не зрабіў. І в школе даведаліся, што бацька з'ехаў і што, ну, як бы статус Свята зноў няпэўны. То бок так нельга, трэба, каб, ну, неяк чалавек быў. Не, яны гэта давернасць, яна як бы дзейнічала, і яны яго не чапалі, яны яго лета не чапалі, а потым яны просто такі, ён уже дарослы фактычна. Это ж маленькіх дзецей забіраюць, змяшчаюць там эти у дзіцячыя дамы хатняга тыпу, а ён уже дарослы, і ему ёсць з кім застацца. І яны просто яксьці школа там ці аддзел адукацыі бярэ над ім нейкае шэфства, і яны ўвесь час манітораць яго. Яны там ну, я яшчэ пра гэта так шмат не размаўляла, мала зусім паразмаўляла, з сестрой наогул яшчэ ні разу не размаўляла. Ну, наколькі я ведаю, што да іх вельмі часта прыходзілі, маніторылі, у якіх умовах яны жывуць. Ну, это было даволі часта, там прям маніторым был вельмі моцны такі, часта прыходзілі. Вось. Ну і все. Но самое такое яшчэ прышпільныя моманты былі, што ён уже скончыў школу, атрымаў дыплом, ну, в сэнсе, вот это не дыплом, а як это, атэстат аб сканчэнні 11 класаў, і яны сказалі, ну, там, відаць, они профілактировали там, не ведаю, нейкую такую супрацьпраўную дзейнасць магчымую з яго боку. І яны яго прымусілі яшчэ, ну, не прымусілі, яны сказалі: «Ты мусіш хадзіць кожны дзень в школу». Там тут ці туалеты там давалі мыць там, ну, нейкую працу мы знаходзілі. Пасля сканчэння школы? Да, то есть фактычна это было, ну, это не трэба было, им это не трэба абсолютно, у них там прыбіральшчыкаў, это вакацыі были, но, ну, видать, это такая нейкая была Апякунство ну, такое. Трэба такое, да, это некая такая профилактика была, чтобы он, крый Боже, там где-то не бадзяўся, там не ўжываў алкаголь там ці што, ну, я так это зразумела. І яны, ну, это ж Свят, это же они не на того нарвались, что называется. Он, может, пару разоў сходил, потом просто не хадзіў, усё, яны ему тэлефануюць кожны дзень па 100 разоў на дзень, яны ему там пагражаюць всеми там карамі небесными, ну, вы просто не ходите, все, ну, як хочете, все, просто лясніцеся, но я не пойду, потому что гэта незаконно. Ну, мамин сын, вы не маеце права. Вось. І потым нават у жніўні была камісія, дзе запрасілі у райвыканкаме, дзе запрасілі Свята з дзедам, іх чехвостили там як маглі, да як так, да, вы што, вы не слухаетесь, да. да ты будешь там, ну, и какие пагражалі мы там всеми карамі, ну, и все на этом скончылася, бо праз месяц ему было 18 год, и все, аривидерчи, hasta mañana. Як ён адзначыў сваё паўналецце без цябе? Ну, слухайте, у нас такая заўжды была традыцыя. Мы все вельмі любім застолле, мы все любим этих, вся наша семья, все любим всякие народзіны там. То есть не было такого, каб мы не святкавалі чыюсьці днюху. А Свят вельмі любіў так. Ягоная кампанія збіраецца, і дарослыя абавязкова. Ну, потому что все магчымасць на дадатковых падарункі атрымаць. Ну, ему просто прыемна было, што сядзіць дарослая кампанія, п'юць за яго здароўе, там, спяваюць, там, «Пусть бегут неуклюже» и так далей. Ну, то есть у нас заўжды у такім фармаце было. Заўжды было гэтыя былі две кампаніі. І, конечно, і я і попросила сваю сястру арганізаваць ему 18-годдзе, і 17-годдзе, і 18-годдзе. Але яна бы і без мяне таксама гэта зрабіла, таму што все, у нас такая традыцыя. Мы кожную днюху адзначаем. І таксама прыйшло шмат людзей, і все было вельмі ўрачыста, яму все спадабалася, вельмі шмат грошай надарылі, падарункі надарылі там. То есть там прям такая бізнес-праект был. Ну, не то, что, то есть ён вельмі застаўся, ну, тым больш ён нічога не укладываўся у арганізацыю, ну, в плане грашовым. Вось, и это все в плюс ему пошло. То есть ён мне пісаў, што ён купіў, мамочка, сколькі надарылі ўсяго, як было класна, як было круто. Мы хадзілі ў боулінг, мы хадзілі туды. То есть, ну, супер, супер. І ён был вельмі-вельмі задаволены. А, яны яшчэ ў гэты дзень пайшлі у комнату страха. У нас у Гомеле такая есть. Он упершыню-то сам там был, и он сказал, что там прям, ну, классно было, там прям адреналин такой, там все прям страшно-страшно. Ну, вось так. Я он был вельмі задаволены. Гэта гомельская калонія, так, дзе ты сядзела. Гэта Гомель, гэта твой горад. Ты ведала людзей, якія там працуюць? Нет. Ну, нет. Ну, наўрад ці меня зацікавіць чалавек, які працуе ў турме, у калоніі. Мне падаецца, што это дужа нудная работа, і я нават не ведаю, чаму людзі туды ідуць працаваць, правда. Гэта, ну, магчыма, потому что там льготная пенсія будзе, там, магчыма, нейкія даплаты ёсць. Але праца была неверагодна нудная. Ну, калі я ў іх запытывалась там, типа, як справы. І он, ну, так, ну, добра, але мы абодва ў турме. Яны мне адказвалі. Бо ў турме яны таксама ў турме. Так я выйшла з той турмы, а яны то не. Ну, фактычна ўвесь час турма, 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 турма. Не, ну такіх людзей, конечно, сярод маіх знаёмых быць не магло. Што за людзі там агулам працуюць? Ну, я ж іх не спаведавала, Насцёна, я нават не ведаю, як табе адказаць. Ну, людзі ды людзі. Но, ну, изверху там не было ніякіх. Ну, я кажу пра сябе і пра свой досвед. Зноў-такі паўтаруся, стаўленне было карэктнае, людзі былі розныя, якія дужа такія рэцівыя былі, мы іх не любілі, якія дужа там прям лоб расшибали, выконваючы службовую інструкцыю, іх ніхто не любіў, таму што чалавечы фактар ёсць чалавечы фактар. Ты заўжды можаш праяўляць чалавечнасць. Ты можаш ее заўжды праяўляць. І ты, хто ее праяўляў, там хай сабе ў драбязе какой-нибудь. Ну, напрыклад, там у іх былі заскокі былі і не давалі на ложку сядзець, на шконке сядзець нагамі. Ноги в пол. Ну, то есть, уяві себе, да, ты альбо стоишь, альбо увесь час мусіш вот так. Ну, опоры-то нет никакой, если ты сидишь. Вот. И ты вось мусіш 24 минус 8 вот так вот сидеть. Ну, якая спина вытрымае і які арганізм вытрымае. То есть, чаму это забарона? Там у них то вот находила на них нешта, а яны забаранялі ноги в пол. І адныя супрацоўнікі дазвалялі прадольныя, а другія нет. Мы любілі тых, якія так больш філасофскі ставіліся да сваіх абавязкаў, якія прям, ну, больш чалавечна ставіліся, конечно, это, потому что там любыя праявы чалавечнасці ў сітуацыі, калі ты знаходзішся у такіх умовах, яны, конечно, яны ўспрымаліся прям да слёз краналі, калі да сябе неяк так нейкія праявы чалавечнасці былі. Ну і апроч таго ж не все там уже так хацелі выконваць все эти дурацкія іншым разам загады. Там, напрыклад, таксама ў іх там сюда перамкнула праз паўгады, як я ўжо там адсядзела, яны ўвялі правіла: каждыя 2 гадзіны палітычная павінна здаваць рапарт. Ці 2 гадзіны, ці адзін нават. Ну, карацей, ты падыходзіш да кармушкі і мусіш здаць весь рапарт: Шчыракова Лариса Федоровна, 13.04.73 года нараджэння, асуджана па артыкулах таких-то, таких-то, ці падазрываюць там, ці як это, ну, еще когда под следствием была, пачатак тэрмін до столькі-то гадоў этой пазбаўлення волі, пачатак тэрміна такой. Ну, там своя была, конечно, речевка там, но все равно там пачатак тэрміна такой, сканчэнне такой, стаю на прафілактычным уліку як асоба, схільная да экстрэмісцкай і іншых форм дэструктыўнай дзейнасці, спальное место номер 5. И, ну, это, конечно, невероятно просто доставало. Ну, ты просто вот кожныя 2 гадзіны ты ходишь как попугай и займаешься абсолютно бессэнсоўнай справай. Абыход камер, прыйшоў дырэктар Рубанаў, і я запыталася, вот навошта гэта рабіць? Ну, вот в чым сэнс? Ну, гэта для вашага здароўя і бяспекі. Ну, там же ж, ну, як бы дыскусіі не надта прыняты. Ну, адказаў да і адказаў. Ну, это такі адказ был, типа, отвали. Ну. Я вот до такой ступені здзівілася этому адказу, я паварочваюся. Ну, былі выпадкі, калі до такой ступені бесила, у меня прям суицидальные думкі з'яўляліся. Вот взять зараз головой об эту шконку, як бразнуться, чтобы вот, ну, потому что я это успрымала як нейкі здзек. Ну, блин, абсолютно бессэнсоўная справа. Никому гэта не трэба, а ніякага значэння гэта не мае, но то бок тебе прымушаюць гэта рабіць. Вы разумееце? Вот. А другі раз я просто поворачиваюсь, ну, разворачиваюсь от кормухи, и кубок, ну, это не кубок был, конаўку, это як бразнула падлогу, ну, прям такая аж накипела. Ну, думаю, ну, я ж не да психолог, думаю, трэба неяк даць рады гэтаму, каб не эмоционировать, каб не абурацца, не раздражняться там, не раз'юшвацца. Думаю, ну что? Думаю, ну, паспрабуй свой любимый вариант потроллить. Значит, приходите, я начинаю. Шчыракова Лариса Федоровна. 13.04.73 года. Ну, а ты ж там сидишь, как собачка такая, ну, вот кормушка-то низко, и ты такая села там, как тая собачка, снизу вверх, и глядишь так вот туды, у кормушку утаропіўшыся. Ну, и все равно, значит, ну, а и как бы, и атрымаецца голова на ўзроўні паха. Ну, что зробіш? Как-то все это таксама довольно так, ну, принижальное. Ну, до всего можно призвычаіцца. Ну и пачынаеш. Я прям так с чувством, с толком, с расстановкой, так прям декламировала. Но потом мне это само. Ну, и он стоит уже, думая, когда ты же собака скончыш. Ну, потому что же на продоле ж не я одна, там, человек, там, я не знаю, сколько ты, да. Если все так будут рабіць, так засилится супрацоўнік. Ну, короче, и он стоит такой, он уже не может сказать. Ну, я что, сдаю рапорт, як положено, як мае быць. Ну, потом мне уже и самой надакучыла гэта. Думаю, ну, які еще вариант? Ну, я такая. Ну, потом я же просто обнаглела и говорила: «Широкова номер 5». Он так, что-то мало. Я говорю, да хопіць. Хопіць, цалкам хопіць. Ну, яны самі таксама, ім же надакучала гэта, і яны так, адна супрацоўніца да мяне падыходзіць, кажа, ну, я здала рапорт, она, сколько разоў я падыходзіла? Я говорю, ну, так першы. Она, сколько разоў я падыходзіла? Ну, ты тут до меня доходит, я говорю, пятый уже раз, надакучылі, хадзіўшы тут. Сколько можно, урэшце рэшт? Ну, то есть такие были розныя, люди розныя. Люди розныя, і праявы чалавечнасці там, конечно, былі. І ізвергаў там не было. Ты ўвогуле не раз казала, што ўспрымала все, што з табой там адбывалася, як такі сацыяльны псіхалагічны эксперымент. Вось апішы тых людзей, з якімі ты была, так, хто трапляе туды у калонію, так, за што там сядзяць жанчыны, так, што яны такога нарабілі ўжо? Ну, давайте пачнем з таго, што тэма маей навуковай працы ў магістратуры была дэвіантныя паводзіны ў залежнасці ад стыля выхавання ў сям'і. Ну, то есть, как бы я уже прям таки под девиантность эту затачивалась. То бок, хто становится злачынцамі, чаму яны становятся, ну, якія фактары спрыяюць таму, што людзі парушаюць закон. Это вельмі такая цікавая тэма, і я збіралася ее даследаваць. Ну, тут была цудоўная магчымасць паназіраць і зрабіць нейкія высновы. Значыцца, на вялікі жаль, і хаця некаторыя супрацоўнікі чуть ледзьве не со смехом про это казалі, но народны артыкул цяпер не 205 кража, а 328, 328 злачынства, звязанае з наркотыкамі. І гэта, конечно, я кажу, на вялікі жаль, і мне просто, я ў шоку, што это стаў народным артыкулам. Ну, уявіце сабе, асабліва цяжкое злачынства. Наркотыкі, наркотыкі — это прям зло, зло, бяда, бяда. І 30% зняволеных сядзіць за наркотыкі, і моладзь. Это просто страшно. Это просто страшно-страшно, сколько моладзі сидит за наркотики. Я чула, што там проста дзеці сядзяць па гэтых Молодые артыкулах. совсем, да. Ну, как дети, ну, дети. Ну. И непаўнагадовыя, конечно, есть. Ну, может быть, забегаючы наперад, там такі смешны момант был. Ну, из-за того, что я шмат чаго набачылася. Не, хотя я не бачыла там іх, натуральна, я только ведала, там же ж амаль няма магчымасці адзін аднаго ўбачыць, потому что калі водзяць па калідорах, там так все зроблена, каб зняволены не бачылись. Ну, просто я ведала же, люди з розных камер заезжали, і, натуральна, там все уже про всех ведалі. Дык вось, аднойчы сяжу ў камеры, атрымліваю ліст ад сына. І он мне піша: «Мамачка», а ён пафарбаваўся ў белы колер. Ну, я тут же, ну, конечно, мне это не падабалася, но что я уже могла зарабіць? Ну, пафарбавалася, я его, конечно, вычитывала, что это, ну, и выказала свое меркаванне, что мне гэта не падабаецца. Короче, ліст мне піша: «Мам, ладно, я уже пафарбавалася, это уже не пафарбаваўся, это не актуально. А яшчэ я проколол сабе брывю, и там эту завушніцу усунул, и вуши там проколол, и пачаў эти цыгареты паліць, но не в затяг, пиво пить безалкогольное, и набил татуху "Не забуду мать родную". Ну, понимаешь, я все это прочитала, ну, и я думала, что у меня уже инфаркт хопіць. Я такая, я ну, опустила этот лист, у меня слезы на очах. Я просто, ну, ведаючы, что многие дети, вот, якія засталіся без бацькоўскага контроля, яны вельмі часто, вот, тыя, хто трапляе, кто становится злачынцам, вот это вот дети, пазбаўленыя бацькоўскага кантролю. И я подумала: ну вось, бацька з'ехаў, ну, маці посадили, бацька з'ехаў, и все, дзіцёнак пропал. Просто пропал. Ну, а апынулася, что они просто забавлялись, они маму хотели порадовать, они хотели маму повеселить, они просто сидели на гулянке и писали, значит, эти, Это был троллинг. Казаки, да, казаки пишут письмо там турецкому там султану, они просто пришпиливались. Но я из-за того, что я бачыла, что там реально шмат таких детей сидит, былых детей, я подумала, что это правда, что там все, детенок пропал мой. Просто пропал. Они просто забавлялись. Они думали, что я повеселюсь. Вось. И реально, конечно, моладзь. Моладзь, прям моладзь. И, это, и девки заезжают. Ну, звычайна, калі это девки, они с хлопцами парами заезжают. То есть они поддаются тлетворному уплыву, что называется. Там хлопчыкі пачынаюць займацца, уцягваюць сваіх дзяўчат. А яны пераважна за распаўсюд ці ўжыванне? Ну, натуральна, что ну, я ж статыстыкай это не займалася, Ну, я вядома. Сацыялагічнае даследаванне не праводзіла. Большасць, конечно, іх судзяць на наркотыкі. Я думаю, что гэта вот мэтанакіраваная такая палітыка, гэта інтэрнэт-крамаў. Ім, ну, неяк так, магчыма, что-то прапануецца бясплатна вот гэтым распаўсюднікам. Ну, то бок, какая-то схема: спачатку чалавеку даюць зразумець, наколькі гэта кайфова, класная рэч, іх судзяць на гэта, а потым, калі яны ўцягваюцца ў это, яны просто становятся рабамі этих інтэрнэт-крам, і большасць з іх, конечно, распаўсюджваюць, ну, большасць, не большасць, то есть грошы — это матывацыя, але вельмі вялікая матывацыя мець увесь час дозу. Увесь час мець доступ до этого наркотыка, ну, то есть так, спачатку робяць наркозалежнымі, а потым робяць Кур'ерамі, каб кур'ерамі. мець грошы, каб набываць закладчиками, наркотыкі. Да. Вот таких там, вот такого сцэнара там даволі шмат. Ну і грошы, конечно, это ж вялікія грошы. Ну, неяк так. Вот, то есть 328 вельмі шмат, моладзь прям сядзіць, сядзіць, тут, ну, душа крывёй абліваецца, таму што гэта, ну, вот наша будучыня, і сядзіць, і тэрміны велізарныя, то есть 10 гадоў са старта за супрацу з інтэрнэт-крамаю. Што яшчэ? Значит, 328, потым что там на другім месцы? Ну, макі кражы, якія 205 там, потым 139, 147, 139 забойства, 147 цяжкія целесныя. Ну, что такое жаночыя забойствы? І чаму жанчыны забіваюць? 90% гэта сужыцелі альбо мужья. Гэта наступства, гэта канфліктная сітуацыя ў сям'і, яны там что-то рэзалі ў гэты час, ну, у кухні нешта гатавалі, і ўзнікла спрэчка, бойка, я не ведаю, там канфлікт узнік, і яны просто один удар і ўсё. І многія з іх просто трываюць аб'юзінг вельмі доўга, у них такая сямейнае жыццё такое, іх там зневажаюць, іх б'юць. Ну, я, конечно, смяюся, но в голове не укладывается. Годами людей подвергаюць. падвяргаюць гвалту і фізічнаму, і псіхалагічнаму, і яны это все трываюць. Многія з іх просто знаходзіліся ў такой доўгай, доўгатэрміновай траўмуючай сітуацыі, і просто там ці то афект ужо, ці то, ну, вот всякое такое, так вот складваюцца абставіны, і яны забіваюць. Ну, 90% это такія забойцы. Хотя ім ставяць, конечно, им у приговорах пишут, что это такое наўмыснае забойство, но просто законодаўствам павінна мяняцца ў гэтай часткі, потому что, в принципе, ну, гэта не так, што яны планавалі яго. Потому что у іх прысудах так вынікае, што яны планавалі, што неяк они там наўмысна гэта зрабілі неяк так. Но гэта не так. Ну, так і не прынялі ў Беларусі закон супраць хатняга гвалту, так? Атрымліваецца, што Это ну просто бяда, што гэтага закона няма, там, што там шмат такіх сітуацый, калі гэта вот реально самаабарона, а ее не ставяць. Такая судовая практыка склалася, што ні афект, ні самаабарону не ставяць. Ну, просто не ставяць, і склалася практыка, што людзей ўсё ж такі судзяць па першай часткі 139, ну, мінімальна даюць, ну, калі забойства адбылося, там, напэўна, мінімальна 8 гадоў, калі там дзеці, 9, там вот так вот. А Хотя там гэтыя з 6. жанчыны, вось яны калі трапляюць у калонію, так, яны шкадуюць, што яны зрабілі, ці яны разумеюць, што ўсё роўна там жыцця не было і да гэтага мусіла прыйсці? Ну, по-рознаму. Там, если уже их моцна дапекалі, то так табе і трэба. І здохне гніда. Ты разумееш, і дзякаваць Богу, ляжыць, і вароны крыж абсіраюць. Цытата. По-рознаму, по-рознаму. Там еще ж праблема, што 80% злачынства, вот этих забойств, адбываецца, калі чалавек не цвярозы. Вот у гэтым праблема. І таму яшчэ шмат разоў я чула, што, ну, каб я была цвярозая, конечно, гэтага не адбылось бы. Там яшчэ абцяжарваецца тым, што вот это вот вельмі шмат спажывання алкаголю. Беларусы вельмі шмат бухаюць. Гэта праўда, што найгорш сядзець з аліменшчыцамі? Я такое чула. Слухайте, ну, я аматар этих простого народа, что называется. Ну, я как журналистка шмат с этими людьми контактовала. Мне реально их шкада. И 174 мне шкада просто до слез. Потому что, конечно, законодаўства павінна меняться. И то, ведь это с 2006 года, здаецца, вот был принят это 18 декрет, если я не памыляюсь. Конечно, гэта неверагодна несправедливо пераследаваць людзей за то, что и садить их у турму за то, что яны прагульваюць працу. Ты разумееш, ведь іх же судзяць за гэта. Ну, у них забралі дзяцей, яны алказалежныя, у іх адабралі дзяцей. Магчыма, што зрабілі гэта цалкам справядліва, но дзяцей трэба было, дзеці знаходзіліся пад пагрозай, у іх забіраюць дзяцей. І, но ўсё далей уже вся эта практыка, яна такая, конечно, гэта трэба мяняць. Бо это все не працуе, все то, как это все организовано, вот со 174-ками, это все просто несправедливо, и оно загоняе гэтых жанчын в просто неимоверное рабство. Яны ўвесь час ездзяць ЛТП, значит, ну, спачатку там дробна, такія там, не ведаю, арышты, нейкія санкцыі, не звязаныя з пазбаўленнем волі, но все равно все сканчаецца Антонамі, Зарэччем, ЛТП, і бясконца так, і па колу. Таму что калі чалавек сядзіць, ён не працуе, там зарабіць нічога немагчыма, вот адлічэнне, это доўг не змяншаецца, павялічваецца, ну, же статус абавязаных, так, это доўг павялічваецца, чалавек год прасидзеў, у яго же там 10-20 тысяч запазычанасці, іх уладкоўваюць на працу самую нізкааплочваемую, важкую вельмі фізічна, яны там не вытрымліваюць часта, зноў пачынаюць бухаць. І нават калі яны вытрымліваюць, то на рукі яны атрымліваюць толькі 30% заробку. То есть яны не могуць нармальна харчавацца за гэты грошы, яны не проста, яны нават выжыць не могуць. І ім нічога не застаецца, каб зноў ісці у залежнасць, каб зноў пачаць бухаць, потому что, ну, гэта просто немагчыма. То, што забіраецца 70% ад заробку, мізэрнага, і так мізэрнага, бо іх жа не ўладкоўваюць там дырэктарамі крам, так? І там нават і хочаш змяніць это жыццё, хочаш забраць дзяцей, это становіцца неверагодна цяжкім для іх. І дзеці пакутаваюць, потому что там не все прям конченые, там і нармальныя абсалютна жанчыны, якім просто дапамагчы трэба. Гэта вельмі несправядліва, вот вся вот эта практыка і сам гэты дэкрэт, яны не павінны сидзець. Не, я не скажу, что яны там найгоршая катэгорыя. Нет, нет и нет. А хто найгоршы? Наркоманки, наркозалежныя. Потому что убитая психика. Убитая. Они как бы непоганые, конечно, девки, но это же наркозалежнасць. Это ж то смяюцца, то плачуць, то крычаць, то такія яны эмацыйна вельмі неустойлівыя. І яны такія прям. Ну и это невротычная паводзіна у іх, это паление, все это. Ну, это я уже забегаю, это уже іншая тэма. Складана, з наркозалежнымі вельмі складана, бо нервная сістэма ушатана просто в усмерть. Это просто. И они, я думала, 10 гадоў это прям борщ-борщ давать маладым со старта. Но теперь я бачу, як людзі гінуць. То есть я і цяпер разумею, што это вельмі шмат і гэта трэба абавязкова міксаваць з чым-то яшчэ. Калі мы хочам прафілактировать гэта, то просто вялікія пакаранні не працуюць. Альбо той прафілактыку, які яны робяць, яны ходзяць па школах, распавядаюць. Ну, відаць, это таксама неэфектыўна, потому что мне падаецца, што колькасць злачынстваў, звязана з наркотыкамі, не змяншаецца. Я чула, як яны справаздачацца, што нібыта там сярод паўнагадовых нейкая добрая тэндэнцыя. Магчыма, ну, па калоніі не бачна, чтобы колькасць 328 змяншалася, хіба павялічваецца. І мне 174 падабаецца, ненармальныя цёткі, яны перастаюць піць, а значыць, яны становятся, ну, яны прыходзяць у чалавечы воблік, яны, ну, это нармальныя цёткі реально. Падабалася з імі тусавацца, там распытваць пра іх жыццё. Ну реально мне я Ёсць нейкія гісторыі, што, ну, моцна здзівілі, кранулі, зачапілі цябе, Ну, там чым можаш падзяліцца? Там вельмі шмат таких историй, там реально шмат. Ну, может быть, не совсем 104, хотя и у нее потом был статус обязанный. Но ты разумееш, что люди просто так не становятся девиантами. Яны просто так не становятся злачынцамі. Гэта перадусім вельмі часта злачынства гэта траўмаванае дзяцінства. Это траўмы з дзяцінства. І вельмі шмат там дзяцей алказалежных. Дзяцей. Да, и, ну, я еще в университете, когда училась, вот, или тогда поступила, как раз у нас была лекция, и мне и выкладчыца сказала, что самые тяжкие выпадкі психотерапии, ну, то есть все такие самые тяжкие кейсы, это працаваць з алказалежнымі. Потому что травма там, а мы как раз ПТСР проходили, вот это посттравматичное стрессовое расстройство, потому что травма там не разовая какая-то, так, а это вот доўгатэрміновая травмуючая ситуация, калі чалавек фактычна з самого дзяцінства жыве ў гэтых умовах, там, яны уже і небяспечна, там же ёсць і небяспечная для жыцця умовы, так, и вот это вот постоянная депривация, калі ніхто тебя не любіць, не цэніць, не прыгалубіць, не пацалуе, і дзеці ў гэтым жывуць, і, конечно, неверагодна калечыцца псіхіка. Вот я бачыла гэтых дзяцей, ну, я пра гэта чытала ў падручніках, там на лекцыях слухала, і я бачыла гэтых дзяцей. І это, конечно, страшна гэтыя размовы чуць, гэтыя аповеды там, ну, вот Кашкова музей сябравалі. Ну, как сябравалі, ну, я апеку над ей взяла. Ну вот ситуация распавядает, яна маленькі дзіцёнак, яна маці сожительствует з былым зняволеным, там рэцыдзівістам з 20-гадовым стажам, які 20 гадоў у турме сидела. Вот она прыходзіць, она там, ці то она пазней прыйшла, ну, ей там гадоў, можа, 5-7, ну, что-то такое совсем малыха. І она спазнілася, ён бярэ нож, вот так вот круціць перад яе вачыма, потым бярэ шнур ад тэлевізара, пачынае яе біць, робіць гучна тэлевізор, каб не чутно было, як крычыць, яна пісаецца там, ой, і, ну, жуткія сітуацыі, і такіх вот сітуацый збіцця вот такого было, ну, шмат у яе жыцці. Но оно было бачно, что человек вот в этой травме жил, потому что, ну, она вот было бачно, калі на нее кричали, все, это было, то есть это ж непрапрацаваная травма, и человек вот этот крик, и он адразу яго вяртае как триггер, так, и его вяртае в этой травмующей ситуации, их было вельмі шмат. И гистэрики такие, ну, адразу бачна, что вот это ПТСР прям там на великими літерами написано, что. И, конечно, потом также, ну, жить нормально, заводить семьи, гадаваць детей. О, як это цяжка, як это складана, як это бывает просто немагчыма, потому что там трэба іх терапевтировать годами, чтобы зрабіць з іх, ну, вот, убрать эти травмы. Ну, альбо она же сама распавядала, маці там захотела там какому-то полюбовнику пошла, замкнула яе они ў маласемейцы жылі, замкнула яе у хаце, і она 3 дні, маленькая дзяўчынка, прабыла одна. Потом яна адчыняе в окно, садится на в окно, и уже ее убачылі там прохожие, суседзі выклікалі МНС, і яе знялі з гэтага вакна, і уже тая матка блудная прыйшла. І такіх гісторый вельмі шмат у яе, толькі ў яе. І ў многіх вот этих алказалежных 174 такіх гісторый шмат, якія зведалі гвалт, які такі можна, у тым ліку і сексуальны у дзяцінстве. І вельмі часта гэтыя людзі становяцца потым на шлях дэвіяцыі. Ну і, конечно, спачатку яны ідуць у алказалежнасць, бо яны і дзеці алказалежных, і яшчэ вот эта травмуючая сітуацыя і несфарміраванасць абарончых гэтых механізмаў, нездольнасць справляться со стрессами, с какими-то ситуациями, и все это их падштурхоўвае залежнасць. Ну, а залежнасць, если ты алказалежны, то там недалёка да злачынства. Вот гэта дзяўчына такая, якая апекавалася і па крамах крала. Дарэчы, многія нарказалежныя таксама, як варыянт, яны ходзяць і вот там тыя крамы, якія праз гэтыя металашукальнікі апранаюць на себя это адзенне і выносяць гэтае адзенне, прадаюць і купляюць сабе наркотык. Ёсць такі стэрэатып, што жаночыя калектывы — гэта там плёткі, інтрыгі, нейкія падставы. Наколькі гэта праўда, як у турме жаночы калектыў існуе? Ну, я ў мужчынском не сядзела. Мне цяжка, ну, калі ты хочаш, каб я параўнала, то Не, я хочу просто, каб ты рассказала пра жаночы. Ну, цяжка. Таксічная вельмі. Слухай, і зноў такі it depends. Ты ведаеш, это же люди, да, насамрэч. І яны такія, ну, як табе сказаць, то бок, ну, гэта праўда. Адносіны вельмі-вельмі таксічныя. І гэта праўда, што вельмі шмат плётак, вельмі шмат перамывання касцей, вельмі шмат зайздрасці. Это чыстая праўда. Але тут я хочу уступіцца за людзей. Ну, па-першае, чаму людзі там так шмат цікавяцца адзін адным? Ім проста там няма чым заняцца. Давайте праўду скажем, ім няма чым заняцца. Прыходзіць там офіцер, у нас 4 дні перад Новым годам выходных, так? Ну і пасля Нового года. Нет, пасля. І кажа: «Ну, вы зараз зоймецесь тым, чым вы любіце займацца: плёткі, інтрыгі, там, перамыванне касцей». Ну, я потом з ім размаўляў, вот как раз перед вызваленнем. Вот я кажу: Вот вы памятаеце, так казалі, но яны же гэтым займаюцца, таму что просто ад бездзелля, ну, просто чмурэюць і чаго рабіць. вар'яцеюць, да. Просто сэнсу няма ў жыцці, как вот гэтыя плёткі, каб чыесьці косці перамыць». Ён кажа: «Ну, так у них ёсць магчымасць же там у гурткі хадзіць». Ну, давайте праўдзе ў вочы паглядзім. Гуртковай працай ахоплена два чалавекі. Вот у нас нашего отряда, где было 90 с нечым человек, только две кабеты ходили ў гурток, ну, там, где можно вязать, там нешта, какие поделки рабіць, там что-то маля... Два чалавекі. І яшчэ два чалавекі ходили ў спортзал. Ну, два, максимум там пять человек, ну, это максимум. Ходили ў спортзал. У клуб я не ведаю, может, там один или два ходили. То есть реально люди не ахоплены актыўнасцямі. У отряде не было ни шахмат, ни шашек, ни нардов. Это вот я заехала со всем гэтым и не хавала, а поклала на отряд. Я кажу: «Девчата, играйте. Пытанняў няма, бярыце, калі я не гуляю шахматы, так калі ласка». То бок, ну, вот я хочу звярнуцца, бо я ведаю, што супрацоўнікі будуць глядзець, они глядзяць гэтыя відэо. І, ну, я хацела как бы у дзін схадзіць, пра гэта паразмаўляць. Конечно, павінна быць ўсё-таки, калі мы кажам пра эфектыўнае выпраўленне, калі вот это складнік папраўша ж, это ўсё ж таки калонія, калі мы хочам, каб людзі выпраўляліся, то натуральна, што трэба нейкая актыўнасць там павінна быць. Людзі павінны займацца нечым. Каб ім было прыемна, каб яны бавілі час і каб яны развіваліся. Потому что это вельмі важна, калі ты себе паважаеш, калі ты вот нешта зрабіла сваімі руками, это что-то классное. Натуральна, это, ну, самаадзнака просто подвышается, і это зусім іншае адчуванне, ты жывеш у жыцці. І табе просто есть чым займацца, ты уже не будешь там косткі Шчыраковай перамываць, там, у чым яна апранута, там яна тое зрабіла, там далей. Ну, что табе есть чым заняцца, ты там. Ну, я як могла, конечно, што могла, рабіла. Я займалася там англійскім з хто меня прасіў. Ты ж была выкладчыцай ангельскай Да, мовы. да. Для тых, хто не ведае. Я гуляла, ну, научила в шахматы, кто меня просил, научила в нарды. Что такое 10-я категория? Это такое «Окей, Google». Ну, то есть у нас такая репутация, что если не ведае желтое, то уже никто не ведае. То есть самые разумные люди в отрядах — это ну, желтая палітычная маецца на увазе, так, 10-я категория. То есть, ну, і «Окей, Google», як жартавала Марына Золотова. То есть яны адразу до нас шли. Такія пытанні не ўзнікалі, там, пачынаю ад медычных і там сканчае чым загодна, заўжды запытваліся ў жоўтых, бо ведалі, што это вельмі адукаваныя людзі і шмат чаго ведаюць. Конечно, вельмі важна яшчэ паважлівае стаўленне да чалавека. Я, ну, няма выпраўлення, если об чалавека ногі выціраць, если яго не паважаць, яго не цэніць, если казаць, ну, если начальница отряда сидела, и она еще сказала, что она в хорошем настрое. Начальница отряда сидит такая, девочка 20+, и говорит: «Ну, я понимаю, что вы на воле обоссанные, обосранные под заборами валялись». Мы такие сидим все. Ну, натуральна, что, может, кто-то и валялся. Ну, как ты разумееш, там 90% не валялись ни под какими заборами. Ну, и вот увесь час такі: «Я разумею, что вы там засранки, там, обсираете эти туалеты, ёршиками не карыстаецеся, там». Ну, вот такое вельмі шмат такого вот зневажлівага стаўлення. Что вы там унітазаў не бачылі ў сваім жыцці ніколі, там, это ўвогуле тэма обсирания, это какая-то там, как у Фрейда, вот анальная стадия, по-моему, она не пройдена там. Потому что чамусь, як кто обосрется, там прям абмеркаванне мега идет какое-то такое, прям следствие ведут колобки. Кто обосрался? Как мы могли обосраться, и какие мы все засранки, и как так? И, ну, бывает, это вот паўгадзіны абмяркоўваецца эта тема. Я просто сижу и думаю: ну, факт, ну, можно я пойду приберу это, и мы скончым? Ну, это просто, ну, как-то, ладно. Дык вось, стаўленне павінна быць паважнае. Ну, конечно, ніякого тыкання, так, ну, оно павінна быць, і гэта таксама вельмі важна для папраўчага працэса. Яны раней было так, нават былі фізічныя расправы над асуджанымі, когда другая асуджаная могла спакойна там мутозіць другую. Ну, одна могла фізічна ўплываць на А раней іншую. калі? Ну, гадоў 6 назад, я думаю. Былі, фізічны гвалт был. Не, с боку администрации, конечно, они руками осудженных. Ты кепска працуеш на фабрыцы, да, у тебя маленький процесс, они там нацкуют на тебя осудженную, и тебя в туалете там дзючкай головою. Так? Зараз такое просто немагчыма. Ты вот так штурханешь кого-то, да, вот, ну, просто штурханул, все, ты идешь в ШИЗО. То есть яны фізічны гвалт каленым железом вытравили. Этого там нема, просто нема. Там люди боятся ШИЗО, и этого там, ну, не то, что нема, но гэта вельмі рэдка ўжо стала. Но цяпер ім трэба ўсё ж такі ісці далей, ветлівае абыходжанне. Гэта прапісана ў ПВР, просто, ну, оно як бы там ёсць это ветлівае абыходжанне, але ну, як бы выключэнне робіцца для актыва. То есть такое адчуванне, что вот, ну, для ўсіх это ёсць правіла, но завхозіна или вот эти Е2 наместника, ну, там они могут орать благим матом, они могут ображать тебя. Ну, мне там одна орала: «Широко, ты задрала меня, пошла вон отсюда». Вы разумееце? І ім дазваляецца, і ім за гэтага нічога няма. І гэта прям ну, просто гэта бяда. Потому что гэта вельмі вот эту атмасферу, гэту маральную, яны просто разлагае чалавека. Потому что, ну, люди же, ну, прабачайце, же обезьяны. Вы разумееце, это же подавать кепскі прыклад. Начальница отряда такая. скажем прямо, позволяе себе крычаць, зневажаць. Заходзіна капіруе ейныя паводзіны і тоже там можа бегаць, там шпурляць сумки какие-то, якія там вісяць не там, дзе трэба, крычаць, араць, зневажаць, прям грозіцца всеми карамі. Бярэ прыклад начальніцы, так, з завхозіны бяруць прыклад гэтыя намеснікі, так, и весь отряд, там все люди схільныя это таких токсичных паводзінаў, и все, и вот это просто эту вот атмосферу і робіць ее неверагодна таксічнай. Сябры, дзякуй, што глядзіце гэтае відэа. Калі вам падабаецца, то падтрымайце нас лайкам, каментаром альбо рублём. Усе спасылкі знаходзяцца ў апісанні пад гэтым відэа, альбо можаце проста перайсці па QR-кодзе, які бачыце на экране. Мы будзем вельмі ўдзячныя за любую падтрымку. Дзякуй вялікі. Якія ўзаемаадносіны паміж, ну, так званымі беленькімі і жоўценькімі, то бок палітычнымі і непалітычнымі? Ну, сярод палітычных ёсць такое, ну, понятно, что такое палітычнае? Гэта адукаваныя, ну, вот партрэт сярэдняга палітычнай. Гэта адукаваныя, культурныя, выхаваныя людзі, якія, шмат з іх, якія дасягнулі поспеха ў жыцці, якія, ну, не ведаю па-беларуску, состоялися. Ты разумееш? Ну, а кантынгент розны, і алказалежныя гэтыя там. І, конечно, ёсць такое стаўленне, такое грэблівае сярод многіх этих палітычных. Ёсць такое, ну, вот, маўляў, я сваіх дзяцей гадавала, я вучылася, я дабівалася, я, ну, себе добра паводзіла, а яна там бухала ўсё жыццё. І я ее за это, ну, как бы, у меня да яе пагарда. То бок, ну, есть такое, что казаць. Ну, ну, как бы многие, напэўна, і заслугоўваюць такого. Но я больше такого рэлігійнага стаўлення да людзей. То бок, не суди, да не судима будешь. У кожным чалавеку трэба шукаць падабенства боскае, у кожнага есть нейкая такая іскра. То бок, я ніколі не асуджала нікога. Ну, там просто есть такая катэгорыя дзетазабойцы. И, конечно, и до их такое стаўленне ёсць прям нет-нет, я с ней нават мне размаўляць не хочется. Ну, то бок, гледзячы, як палітычны ставіцца да чалавека. Если он такі фанабэрысты і там, да, я зірка, а ты бухала всё жыццё. Конечно, гэта считывается, нават калі гэта не агучваецца, но все равно же гэта на невербальным узроўні считывается, вот это стаўленне. Вось. Но из-за таго, што палітычныя, культурныя, ветлівыя, выхаваныя, то натуральна да іх стаўленне, ну, людзі да іх, конечно, з павагай ставяцца. І не гледзячы на тое, што сэрца іх такія ўсе, но из-за того, что вот эта психотравмующая ситуация, у якой яны жылі, вот это вот дзіцяча, бацькоўскай сям'і, потом у іх уласнай сям'і, і сэрца іх такія уже вот в броне, в этой вот, яны такія, ну, стаўленне ж атрымліваецца да людзей, якое фарміруецца, калі чалавек гадуецца ў такой дэпрывіраванай сітуацыі. Недаверлівая. Варожасць, недовер, конечно, до людей. Все люди кепскія, все люди злые, все люди хочуць мне зло мне зрабіць. І гэта пераадолеваецца, но гэта вельмі цяжкая праца. Гэта трэба стала изо дня в дзень паважлівае стаўленне, павага да людзей, вот дэманстраваць павагу вось гэтую, зацікаўленасць у чалавеке, там, ну, дапамагаць яму. І, конечно, чалавек оттаивае. Конечно, яны рэагуюць не ўсе, но многія рэагуюць на гэта. То есть, калі ты да іх вот па-людску ставішся, то яны табе гэтым жа і адплочваюць. Ну, мне так падаецца, что вот я, напрыклад, все, я такая у маладосці была такая холеричная, у меня был холеричный складнік моцны, я была резкая, я была нецярплівая да чалавечых слабасці, я могла накрычаць, я могла. Ну, гледзячы на том, что я, ну, дабрэйшы душы чалавек і кот Леопольд. Ну, вось, вот, знешне я могла быць вельмі рэзкай, могла что-то резкое такое сказать, покритиковать человека. То там я прям, мне такое адчуванне было, что я какие-то кармичные долги отдавала. Ну, наўмысна, я просто вот максимально я максимально хотела быть для людей прыемнай. Не для того, каб просто яны до меня там добра что-то такое поиметь ад іх. Но просто я просто хотела быть доброй, милосердной, спагарнай. Ну, я такой и была со всеми людьми. Я всем помогала. Ну, як усім, ну, там, апекавалася людзьмі, да. Хаця это ПВР-то не дазваляе дзяліцца сваім. Вось гэта таксама я хочу звярнуць увагу тых супрацоўнікаў, якія прымаюць рашэнне, і гэта таксама вельмі дзіўна, таму што калі ты дзелішся з чалавекам, гэта ведь добра. Гэта выхоўвае ў мне дабрыню, эмпатыю, міласэрнасць, такое Ну, я лічу, што такія якасці, калі вы дазваляеце людзям дзеліцца, конечно, людзей, што там голых і вясёлых вельмі ну как вельмі шмат, ну адсоткаў 30, якія наогул не маюць ніякай дапамогі. З аднаго боку, зарабіць нічога не могуць, а з другого боку, ну вот уяві себе, ты сидишь вся такая, 50 килограмм, у тебя 240 рублей на товарочке, у тебя, ну все, у тебя мармелады, шоколады, там ты сидишь, прям жируешь, а кто-то сидит перед тобой и цейлонский бесцветный чай п'е, ну, кипень. Ну, то мы жартуем, цейлонский бесцветный. І кшталту ты і падзяліцца не можаш. Не И ты маеш права. легально не можешь. Вот так, чтобы дать, вот на, возьми. И ты не можешь. І гэта, я лічу, што з гэтым не трэба змагацца. З чым трэба змагацца? З прастытуцыяй харчовай. Калі ты даеш кому-то, а наўзамен за тебе дзяжураць там, какие-то паслугі аказваюць. Ну, гэта зло, да. Гэта разбэшчвае. З гэтым трэба змагацца, но гэтым вельмі лёгка змагацца, таму што же все дежурства прописанные. И если ты сегодня павінен по туалету, и приходит, напрыклад, прыйшла завхозіна і убачыла, што замест цябе кто-то іншы, то зразумела, што ты просто дала пачак там цыгарэт, і кто-то за цябе дзяжурыць. Это вельмі лёгка выкрыць. І вельмі лёгка харчовую прастытуцыю вельмі лёгка выкарчаваць. Але вось я думаю, што трэба даваць магчымасць нармальна, легальна дзеліцца. Таму што, ну, напрыклад, людзі не забяспечаны, ну, калі ў іх няма падтрымкі з волі, яны не забяспечаны падставовымі рэчамі. Ну, абутак, я ўжо кажу, это не абутак, а тартуры какие-то. І так атрымалася, што я 2 месяцы насіла хозныя так званыя чаравікі. Это кошмар, это, не, ну, это просто это прылада для пытак. Ноги болели, косткі павылазілі, ну, вельмі такі абутак, які просто псуе ногі. І калі гадамі яго насіць, то просто я думаю, што незваротныя змены адбываюцца і ў касцях, і ва ўсім. Людзей не забяспечваюць пальчаткамі, напрыклад, людзей не забяспечваюць шалікамі. Людей не забяспечваюць каким-то нацельным, чем-то нацельным таким. Ну, уявіце себе: зима, мороз, у тебя ситцевая сорочка, у тебя катонавы ты такі даволі тонкий пинжак, телашка это тоже не про что, у тебя няма шалика, у тебя няма пальчатак, у тебя няма нават этих стелек теплых. У тебя ёсць абутак толькі асенні, ну ён тонкі асенні абутак, у якім папяровая сцелька знаходзіцца. І это зима, і я бачыла это абмарожаныя руки. Ну, там же ж ходишь на промку, так, сняги, их трэба прибирать, это снег. И он бывае талы, вот как вот сёлета была зима, она такая мягкая была, ну, и ты это снег, он уже как вода, но все равно же, это же вода холодная, и это, ну, полуснег, полувода, и вот они это цягаюць гадзінамі гэты снег, и руки, я же бачу, они такие чырвоныя уже, они уже обмороженные. Ну, это ж таксама, вот хочу, как раз я супрацоўнікам не сказала свой раз прапанову, но хочу прапанаваць. Там же есть людзі, у якіх добрая падтрымка, так, яны знішчаюць свае рэчы і набываюць новыя. А тыя рэчы, якія яны ліквідуюць, ну там, так как все наши персанальныя рэчы апісаны ў опісе, то каб одну на другое памяняць, мы мусім гэта ліквідаваць, знішчыць под протокол, ну і уже і купіць сабе новае. Альбо. Перадаць нельга. Да, так вот им здесь есть справа, что знішчаюцца хорошие, нормальные шалики, теплые. Ну, просто у человека есть магчымасць, он меняет, да, там катышки пошли, и он поменял. Знішчаюцца шкарпэткі, знішчаюцца, все знішчаецца, якое можна просто акумуляваць, нейкі такі фонд, нейкі такі зрабіць для вот этих гаротных, так, и отдать им просто. Но это же просто, это нават ніякого фінансавання нету. И уже полепшить людям жыццё, это же уже инакше будет. Ты уже не стоишь летом, зимой, прям это вот на тебе это все вот это и дрожишь от страха, от этого, от холода. Это же уже зусім іншая справа. І там таких дробных рэчаў шмат чаго там можна зрабіць. Вот, супрацоўнікі, я вельмі хочу, каб прыслухаліся да мяне, потому что знішчаецца все, ну, меняется, девки меняют. И абутак можно, там можно всех апрануть, всех этих гаротниц можно всех апрануть, и будзе нашмат лепш. Канешне. Ах, ты ўжо казала пра тое, што часам склікалі там з залы, нешта паказвалі, а ну там же, напэўна ж, былі тэлевізары нейкія. Што там увогуле жанчыны глядзяць, што іх цікавіць? Ці глядзяць яны там, не знаю, Азаронка Скабееву, ці цікавяцца палітыкай? Не, сериалы. Российские сериалы. Расійскі. Ну, это катаванне. Ну, меня, так сказать, меня присудили к 3,5 это, гады пазбаўлення волі, но дадатковае пакаранне — это прагляд серыялаў. Гэта Ну, что там мужское показывали? и Вот, женское, можешь что бывали показывают. Я называю это навіны социального дна. Синька, или как у меня еще назов был рабочий, Чарка и Шкварка. Ну, все, какие я передачи глядела, женское и мужское, это все про дно, про алказалежнасць. Вы разумееце? И твары такие дегенеративные, там, алказалежныя в пятом поколении. Ну, просто это для меня было пакатаванне. Ну, аднойчы Дулина сидит, ну, на «Векторе» включают чарговы раз, а у них как-то период был, потом они перестали. Она такая, жаночая, мужчинская, она такая: «О, боги», одна палітычная: «Ты про геноцид хочешь? Ладно, не, ладно, глядзім это. Геноцид не, только не геноцид». Ну, значит, там вось гэта, фильмы про войну, день и ночь, война. Ну, это просто, вот для меня это было дадатковае пакаранне, что я мушу день и ночь. Я разумею, что фильмы про войну маюць, ну, увогуле, творы мастацтва маюць выхаваўчы патэнцыял. Я згодна. Ну, барщить не трэба. Ну, вы же показываете яе, ну, года, ну, то есть вот, кожны божий день война, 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 документальный фильм, мастацкі, одной, там, иди и смотри. Я не кажу, это хороший, это Все про Другую сусветную. Это файны фільм, там, альбо там «Знак бяды», альбо я не кажу, они не поганые фильмы, хотя и показывали это российские сучасныя уже, их же снято миллион зараз. Пасля 22 года я бачу, что просто там прорвало вот эту киноиндустрию, там просто их столько сняли, ну, потому что нам все, говорит, показывали, я уже, ну, я вешалась просто. Все, война, я вешалась. Сцены гвалта, сцены, жорсткія сцены, асабліва там, ну, дети кричат: «Мамочка, мамочка», их там забивают, там, ну, а это жаночая психика. Это, ну, я думаю, мужчинам гэта цяжка, а жанчыны, ну, і наогуле, вот, вядомы же навуковы факт, что нават калі ты не удзельнік гэтай сцэны, а просто яе назіраеш, калі ты она просто по телевизору ты показывают тебе сцену гвалта, это все равно успрымаецца арганізмам як стресс. Да что там говорить, я иду по коридору и чую, оно бывает гучно ж телевизор, и чую там, ля-ля, там, там стреляют, там хендехох, и мне хочется упасть и вот так вот закрыть это. Я вот словила себя на думке, что у меня уже такое что-то такое поствоенно-травматичное. Ну и девочки формулировали гэта: мы як на войне побывали. Ну, вы разумееце, насколько гэта шкодзіць псіхіцы. Ну, это просто дадатковы стресс и травма для жанчын. Навошта? Дарэчы, ну, ясна, што Ну, і Гомель геноцид тое самае. Так, і ясна, што Гомель — гэта блізка да мяжы з Украінай. Вось пра вайну ва Ўкраіне што яны думаюць? Ну, у многіх такія там прамытыя мазгі, там что, ну, зразумела, под якім вуглом это все асвятляецца, что там бандераўцы, нацысты, что там рускія змагаюцца з нацызмам. Ну, таму нам столькі фільмаў про нацызм показваюць, потому что ж трэба, потому что люди ж не все ведаюць, что такое нацызм. Это мы в том Советском Союзе гадаваліся, я на этих фильмах выросла. Ну, не, на некаторых. То есть мы добра ведаем, что такое нацызм, а моладзь же не ведает. И там, ну, я думаю, что наўмысна яны паказваюць, каб вось звязаць гэта з змаганнем рускіх з нібыта нацызмам в Украіне. Я думаю, что ну, таму мазгі прамытыя ў многіх. Ну, зноў такі, я не рабіла сацыялагічны даследаў. Хто-то верыць прапагандзе, хто-то не верыць прапагандзе. Ну, гэта залежыць жа ад чалавека. Мне так цяжка сказаць, вот, напрыклад, столько з 90 чалавек яны давяраюць прапагандзе. Ну, ты разумееш, я ж не сацыолаг там, я ж не той ролі там была. Ну, по-рознаму. Ёсць людзі, ну, вераць, что рускія там змагаюцца з каким-то там злом. Раскажыце, ёсць там нейкая эліта ў жаночай калоніі, там блатныя законы, нейкая іерархія? Так, мы все гэта ведаем пра мужчынскія турмы, калоніі, а пра жаночыя мы, ну, нават не пытаемся, таму Нема. вось я хочу. Нема. Ёсць нейкая павага да людзей, да дальнебоев, якія там уже по 10 год сидят. І не важна Ну, есть некий артыкул. авторитет, потому что все-таки она отсидела столько, она там уже То бок прошаренная. не важна артыкул, умоўна, гэта палітычнае золата во 12 год ці забойства кагосьці там. Ну, вы разумееце, золото вот почему в авторитете? Она, например, прекрасная швачка. Ею вельмі задаволена, яна шые вельмі якасна. Ну, правда, она не вельмі хутка шые, потому что яшчэ вельмі важна хуткасць, якой ты робіш працэсы. То есть вот, ну, пра яе рэпутацыя, она просто мы ни разу не, мы не в одной бригаде, но я просто ведаю ее рэпутацыю. Она вельмі якасна шые, да? То есть ее вельмі паважаюць як прафесіянала, ну, вот, швачнай справы. Блин, так? я не могу просто гэта слухаць, потому что Золотова прафесіянал. Ну, я ведаю Золотова прафесіянал, чалавек, які стварыў Тутбай. Так. А зараз Золотова прафесіянал, я паважаю як Ну, швачку. аднойчы стаім. Не, ну, это, я разумею, што яна цудоўны чалавек і таленавіты ва ўсім, просто. Ну, мы аднойчы стаім з адной асуджанай з перакурам, уже павінны вяртацца, а прыходзіць атрад Золотавы, ну, чыя промка там. Ну і Золата бярэ, грузіць гэтыя ледзяшы гэтыя, а там так, ну, там же калі адліга, ну, снег выпал, напрыклад, яго не прыбралі, адліга, і яно все это вот льдом бярэцца, атрымліваецца як лёд, і трэба яго дзяўсці, это лёд, і там грузіць у гэтыя мяхі белыя такія і цягаць гэтыя мяхі. Ну і мы стаім такі, прыходзіць Золотава з атряда. Вось. Ну, она не то, что там з нейкім зларадствам, она кажа: «Галоўны рэдактар Тутбай». І Марына такая за тым мяхом, за поўным этой ледзяшэй тых. Ну, мы такія. Ну и пошли. Вось. То есть, ну, что такое Марина? То есть, там же ж авторитет, потому что люди бачаць, что это адукаваны, что это разумны человек, что гэта добрый вось швачны спецыяліст, что гэта чалавек, які, ну, просто чалавек, якога вот, яны паважаюць, не потому, что ей там 12 год дали. Натуральна, что не из-за тэрміна. Там просто ёсць падстава яе паважаць, таму што яна себя так паводзіць. Ну, потому что это вот прыстойны, адукаваны, выхаваны, цудоўны чалавек. Да? Ну, а калі паважаюць дальнебоев, ну, ёсць некая павага, да, да тэрміна. Ну и то там по-рознаму, да, по-рознаму, есть же такие какие-то забитые там, якіх і не паважаюць, там тэрмін, не тэрмін, не важно. Нема іерархіі, нема. І я думаю, што адміністрацыя гэта, напэўна, не ўхваляе. Ну, каб там такавая была, наўрад бы ці гэта бы ім спадабалася. Хаця не ведаю. Раз мы ўжо зачапілі Золотова, я думаю, што трэба іншых вядомых палітзняволеных згадаць. Вось Людміла Чэкіна, так, калега Золотавай, дырэктарка, гендырэктарка Боги, Тутбая. Людочка, мила, ну это же, это такі чалавек, это вот, ну, па-першае, она схуднела. Палова ад вагі, якая была. А яна не сказаць, што была такая ўжо. Не, она была такая крепкая. Я же ее на воле не ведала, ну, я фотаздымкі бачу, она зараз у два раза меней. То есть она зараз 44 памер. И она безумно счастлива, что она схуднела. То есть один из плюсов, так сказать, колонии и зняволення гэта цудоўная фізічная форма. То есть, ну, магчыма, она там спрабавала на волю, у нее не атрымалася. Вось. І зараз она в добрай фізічнай форме, яна добра выглядае. То есть она касметыкай не карыстаецца, але, но все роўна она вельмі сімпатычная. І яна ўвесь час пасміхаецца, яна неверагодна эрудзіравана, неверагодна адукаваная. То бок з ёй вельмі цікава размаўляць. Она такая таксама схільная да этих всех рэфлексій, псіхалогія, філасофія там, да аналізу ўсяго, што адбываецца, у тым ліку і там аналізу чалавечых паводзін там. Вот это мы з ёй сышліся на гэтым. Яна адкрытая, яна вельмі добрая, яна эмпатычная і, конечно, яна там, ее вельмі любяць. Я не была з ёй у адным атрядзе, конечно, але ну, я бачу аўтарытэты сярод жоўтых у яе вялікі, ну і сярод белых. Мы ў нядзелю ходзім у клуб. Та адзінае, куда нас пускаюць, 10 катэгорыю, на абмеркаванне фільмаў. У суботу паказваюць фільм на Вектары, а ў нядзелю кожны атрад па чарзе абмяркоўвае. І мадэратары часта абмеркавання, мадэратары часта жоўтыя, палітычныя. Вельмі добрая мадэратара гэта Чекіна і Катя Бахвалова. Ну, и все модераторы классные, и Ирина Злобина. Все желтые, все классные модераторы. Это все адукаваныя люди. Потому что бывает там абмеркаванне сводится до пераказу сюжета. Но это калі не желтые, это калі белые. Модерируете, но она такая, такі ўзровень прям, ты пошел туды, а ты зрабіў тое, это не цікава. Но калі желтые ведуць рэй, і там же вельмі шмат жоўтых, это просто, вот если заплюшыць вочы, І абстрагавацца, ну, то есть не бачыць лакацыю і все гэта, то такое адчуванне, что ты на канферэнцыі нейкай, ну что ты, ну или прям на каком-то сур'ёзным таком івэнце, там, дзе забраліся людзі, якія разбіраюцца ў кіно. То есть я памятаю этой дыскусіі, у нас там «Мастер Маргариту» показывали, так, вот самый апошні гэты фільм. Цудоўная дыскусія была, прям, ну, со всех ракурсаў асвятлялі там, со всех фокусов, все рознаўзроўневыя это, ну, шмат вот сэнсавасць, да, вось гэта булгакаўская і любога такого сур'ёзнага майстра, пісьменніка. Все эти сэнсы мы шукалі, вось гэты. Потым добра, там вельмі шмат было цікавых абмеркаванняў. Потом про Мікеланджела таксама Дуліна стала, она же знаўца этого всей італьянскай культуры, яна, Чекіна, я, ну, карацей, про Караваджа было, да там что не возьми. Ну, карацей, людзі разбіраюцца, многія там, Касцюгова тая самая, яна же таксама кінаманка, яна в этом разбіраецца, яна, вот у нас мы абмяркоўвалі серыял «Чарнобыль», і яна таксама выступала, ну, в абмеркаванні Касцюгова. А вы глядзелі там «Чарнобыль»? Да? Вот это HBO. Вось, і тот, конечно. Я его упершыню глядзела, дарэчы, мне вельмі спадабалася, класна, прям класна, класна. Ён шыкоўны. Шыкоўны, да. І мы яго абмяркоўвалі, і ну, так как мы ж з Гомельшчыны, тут я шмат эту тэму асвятляла Чарнобыля, конечно, я выступала. Ну, я амаль заўжды выступаю. Вось. І, конечно, ну, вы не уяўляеце, які там узровень, калі вот пачынае, здаюцца ці адукаванейшыя ці жанчыны, многіх там некалькі вышэйшай адукацыі. І, ну, яны, многія ж гуманітарыі з іх, так? І это абмеркаванне такого вышэйшага ўзроўня, гэта просто вот задавальненне. Ну, там мала зусім, 25 хвілін атрымліваецца. Но задавальненне неймавернае, Касцюгова. Ну, Золотова таксама. У нее такой, знаете, прынцып, яна, ну, может быть, я зараз ее немножко, ну, я не хочу там актыўна ўдзельнічаць ва ўсіх гэтых мерапрыемствах. Ну, я не хочу. Я не хочу перад ім выступаць, я не хочу прамаўляць. Я не хочу. Конечно, она таксама могла все абмяркоўваць актыўна. Ну, я не хочу. Гэта была ейная пазіцыя. Это была ейная пазіцыя, да. Лариса, я не хочу. Это іхнія мерапрыемствы, яны іх праводзяць, там, где меня прымушаюць там выступаць, там, ну, даю там, напрыклад, даклад, з дакладам нейкім выступіць. Ну, натуральна, яна не адмаўляецца, но самастойна там праяўляць ініцыятыву, то нет. Ну, или там мы рыхтуем какой-нибудь выступ, сценар пишем. Конечно, я могу до ее звярнуцца, она что-то мне проконсультирует, ну, не больше того. Так, чтобы самой сесть написать, то не. Ну, а многие дзяўчаты, конечно, выкарыстоўваюць этой магчымасці, вот этот клуб, так это увогуле для меня был. А я что, я же обожаю выступать на публику, там это все мое. І абмяркоўваем фільм про Пушкина. Абмяркоўваем фільм про Пушкина, а Пушкин рэпом. Такой фильм, что там ягоны вершы былі рэпам. Ну, тут типа мюзикла что-то было ці што. Вось. Ну, я спачатку я встала, прочитала «На смерть поэта», ну, это так, там, может быть, не надта актуальны верш. Ну, а потом, ну, это же Пушкин, я же встаю такая, говорю, Пушкин, ён контактовал с декабристами, и пачынаю там: «Во глубине сибирских руд храните гордое терпенье, не пропадет ваш скорбный труд и дум высокое стремление. Любовь и дружество до вас дойдут сквозь мрачные затворы, как ваши каторжные норы. Доходит мой свободный глас, оковы тяжкие падут, темницы рухнут». Я этот верш выучила, не смогла его на память читать, потому что меня захлестнули эмоции. Я взяла по тексту, читала. «И свобода вас примет радостно у входа, и братья меч вам отдадут». Конечно, я не про декабристов читала. Конечно, и все это цудоўна зразумелі, что это было прысвечана нашим дзяўчатам, что это про их. И это вот так кранальна были, они там пляскали, потом мы уже пришли на наступны дзень на фабрику, все так мне дзякавалі: «Лариска, такая молодец, что ты вот ты читала эти вершы», это просто, ну, всех так узрушило, и все такие были натхненные. И, ну, правда, Злобина говорит: «Лариска, там похулиганила». Я говорю: «Ира, крый Божа, Пушкин, Пушкин. Нічого такого». Ну, і ще там такой таксама быў момант, мадэратар запытваецца: «Ну, як от да Пушкіна ставіліся ўлады?» Я говорю: «Ну, як улады ставіліся за чалавека, які, як бы цяперашняй тэрміналогіі, заклікаў да гвалтоўнага зрынання, на минуточку, палітычнага ладу, які пісаў, што товарищ, верь, взойдет она, звезда пленительного счастья, и на обломках самовластия напишут наши имена». И Комитет госбезопасности припомнит наши имена, как потом остряки советские перайначвалі. Ну, то бок, ну, вось так. І вось, ну, вось гэта наша аддушына была, і вельмі часто мы там выступали, і там можно было, ну как, не то, что мы там прям говорили все, казалі все там, что думаем. Ну, в принципе, то и все и можно было сказать. А як там за кратамі праваабаронцы Наста Лойка, Марфа Рабкова? Ну, вы ведаеце, што зараз Наста Лойка знаходзіцца ў ПКТ. Гэта былі, ну, як вам сказаць, ну, сфабрыкавана, я б сказала. Ну, вот, напрыклад, неветлівае абыходжанне, вот адзін из рапортаў. Ну, это мне распавядалі дзяўчаты з отряда, вот, ну, за што купила, то есть без факт-чекінга, с Настай не размаўляла. Яны прыходзяць да яе ўтрох, пачынаецца размова. Яны ўтрох пачынаюць нешта казаць. Ну, яна ў адказ выказваецца что-то там, ну, адказвае на пытанне, напрыклад. І былі такія моманты, калі просто вот яна пачынае казаць, і яны адначасова пачынаюць казаць. Все, это ты нас перебивала. Ты неветлівае абыходжанне, перапыняла там і так далей. Вот ей за гэта далі адзін рапорт. Другі рапорт далі. Яны стаяць на посчетно-пофамильной проверке, и кто-то ей что-то шепнул, и она отказала. Яны прыходзяць ужо ў лакалку, і, ну, это уже нацкавалі, конечно. И завхозина: «Давай там этими руками махать, да как ты можешь, да ты такая сякая». Ну, правакуе яе. Ну, тут, і крычыць, і руками маша, прям так себя паводзіць. Ну, это ж Наста ж, ну, она вельмі спакойны тэмперамент, ты же ведаеш Насту, напэўна. Наста, она: «Марыначка, ты прабач мяне, калі ласка. Ты прабач, если что, ну, что я не так зрабіла, ты мяне прабач». Ну, и той же, как бы там, она ж не по своей воле кричит, ей же сказала: «Опер, иди там», ну, надо ей еще рапортов. Вось. Ну, а Настя так, ведаеш, такой покорой: Ты прабач». И она так себя паводзіла. Она была вот надзвычай такая спокойная, доброзычливая, разважлівая, такая і стабільная, эмацыйна стабільная. То бок Катя, яна там, ну, бачна было, што калі ее накрывала, да, вот маральная эта стома, яна была такая, могла быть и раздражненной такая, и засмученной такой, ну, она розная бывала. Все-таки Наста, ну, она и меньше сядзіць, конечно. Вось Наста і Марфа, яны такія былі, эмацыйна яны былі вельмі роўныя. То есть не было такого, что они пришли на працу там у якім такім прыгнечаным, засмучаным стане. Яны былі вельмі роўныя, вот, эмацыйна вельмі роўныя. І вось зараз разам з табой яшчэ паўсотні чалавек. Галіну Дзербіш вызвалілі, так, пенсіянерку, але па той жа справе ў Аўтуховічы сядзіць Любоў Рызанович, таксама пенсіянерка, прызнаная там тэрарысткай, усяго пазбаўленая. Як яна там трымаецца? Ну, не трэба забываць, што вся сям'я сядзіць, так? У яе застаўся сын інвалід з нараджэння, фактычна, ну, яго, конечно, даглядаюць, но это ж чужыя людзі. У яе муж сядзіць, у яго цукровы дыябет, у яе сын сядзіць. Яна сама інвалід, у яе ж была аперацыя ну, на галаве, так, вот, відаць. Яна, конечно, ёй трэба іншае медычнае забеспячэнне. Яна павінна быць ну, чтобы, ну, комфортно, чтобы захаваць здароўе, яна павінна быць на волі і добры дагляд вот это вот медычны. І нічого такого яе там няма. То бок з яе там ніхто не здзекуецца, там ніхто яе не псіхалагічна, там няма ціска, там ее не змяшчаюць. Ну, она один раз ужо засядзела 5 суток. Вы разумееце, ну просто, ну, інвалід же ж. И ни за что сядзіць, и вот это вот 15 или сколько, 10 гадоў яе там. Она лічыць, что я заселила Аўтуховича. Да, вот она казала: Я, конечно же, ни про какую зброю ведаць не ведала. Я ни про какую зброю, калі б я хоть здогадалася, хоть бы у меня думка такая промелькнула, я бы его просто на порог не пустила». То есть, ну, ее просто крыху слепую выкарысталі, ну, там натуральна. Она кажа: «Лариса, ну, такое абвінавачанне, такое просто, ну, нагруваджанне каких-то влажных фантазий этих следчых. Так просто, ну, и, конечно, цяжка з гэтым змірыцца, что тебе зрабілі, то ты ўсё жыццё была выцаркаўлёным чалавекам, твой муж был святаром, ты карысталася павагай, і потом з тебя зрабілі якогосьці тэрарыста, абвінавачанне абсалютна такія абсурдныя, так? Ты казала, што яна была адзіным чалавекам, хто плакаў, калі цябе пераводзілі. Як Ну, вы сышліся з ёй? Музей, ну как, ну як она такая, вот, ёсць людзі, вот, хто Бёрна немножко вывучаў, вот кожны чалавек як бы у трох іпастасях можа функцыянаваць. Гэта бацька, дзіцяці і дарослы. Вот мы с тобой зараз размаўляем, но тут сидит не два человека, а шесть человек. Потому что вот Размаўляюць, с меня так. таксама прёт. І мои бацькі, так, голас моих бацькоў, і дзіцёнак, і дарослы, правда? І там звычайна вот люди так і кучкуюцца. Вот у нее таксама что-то было такое вот непасроднае, такое дзіцячае, такое вот у яе было такое, она такая, ну вот было у ей вось гэта якасць, якая мне вельмі моцна імпаніравала, я такая насамрэч. Такая открытая, такая ну, добренькая такая. Ну, и мы с ней, может быть, тому, что мы подобные ў гэтым. Мы як вот психотипу подобные, и мы с ней сябравалі. Ну, і цікава з ёй было. Мне цікава пра яе справу было паслухаць, пра гэты кейс. Она мне вельмі она любіць пра свой дом распавядаць. У яе такой вялікі шыкоўны дом, дзе она там все там прям по яе праекту сваімі рукамі. Ну, сышліся як з ёй, сышліся і прывязаліся адзін да аднаго. І, конечно, я ее як могла падтрымлівала. Она вельмі шмат плакала. Она ўвесь час плакала, плакала, плакала. То есть как могла, я суцяшала, падбадзёрывала. І ну, просто сама турма — гэта для нее такое месца вельмі цяжкое. Ну, она ж пенсионерка, понятно, что ее ни на працу не гоняют, ни на работы никакие, ничего. Но все равно иди-ка ты посиди 5 гадоў памяшканні гэтым, не прылезь нічога. Хаця ёй шмат разоў давалі пасцельныя давалі. У нее была магчымасць лежаць. Слава богу, ёй давалі. Потому что, ну, она говорит: «Лариса, ну такой стан, вот операция-то на голове была, шумить у голове». Тут, ну, карацей, она описывала свой стан, цяжка. Здаровым маладым цяжка фізічна. Здаровым маладым. І то. А уявіце сабе інвалід. А ціск, а все. Паўночы спіш, паўночы не спіш. Ну, это вельмі цяжка, это надзвычай цяжка. Это просто, як она вытрымлівае, не ведаю. Это ж все-таки сяброўство, это вот турэмнае, оно дорогого стоит. Ты ж не можешь это кем-то заменить. Ты, может, не можешь заменить это адразу. Конечно, люди новые заезжают, можно с кем-то посябраваць. Ну ж пакуль заедуць, і ці будуць там сярод іх людзі, які табе спадабаюцца, стануць тваімі сябрамі. Конечно, она плакала. Ну, она эмоцыйная такая. У нас была такая Оксана Зарэцкая, она ўзімку вызвалілася, здаецца, ці калі. Оксана вельмі культуролог, она вельмі адукаваная. А мы ж наркоманы все эти интеллектуальные. Ну, так наркоманы досу хочуць, так мы не можем без интеллектуальной деятельности, мы не можем без книг, мы не можем без саморазвития. Ну, мы не, я бачыла там людей, ну, просто не могуць. І мы арганізавалі на кожным перапыну, на кожным перекуре, и она нам читала мини-лекции по культурологии. И это так выглядала, мы так в этом пленном одеянии во всем. Да, мы такие все, ну, выглядаем просто такими какими-то чучелами, пуделами, так? А тут, знаешь, Верди, там, Дягилев, какие-то русские сезоны, там, дельфийские какие-то там, эти, как они назывались, спаборніцтва, да, эти поэтичные. Это там микенская цивилизация, крито-микенская цивилизация, там, Мане. Ну, короче, мы что просили про что распавесці, там, пачыная з антычнасці і нават з першабытнасці, і сканчая сучасным мастацтвам, нам Оксана такія міні-лекцыі чытала, і мы там таким гуртком стаялі і там прям слухали, слухали. Ты разумееш? Ну, і Оксана вельмі любіла Касцігову, а Касцігова, она такая... Ну, Оксана еще, она же жила, она ведае французский, она так: «Вуаля», там, «alors», там, «grand cordon», ну, то бок, она еще такие словечки те французские подпускала, и она вельмі паважала и любила гэту Касцігову, и она, у нее такие плечи, у нее такая осанка, она такая подача, она такая мадемуазель, ну, не мадемуазель, как-то такая француженка, вот прям, и часто так Зарецка: «Ма шери, моя дорогая», вось, спадарыні Валерыю так яны віталі. Яна вітала. Як там Калеснікова? Калеснікова. Яна 1,5 гады сидела ў ПКТ, конечно, вельмі моцна пагоршылася здароўе. У нее уже эта язва была. І наколькі я зразумела, ну, зноў такі, это не без факт-чекінга, просто вот перадавалі, что Ёй патрэбны былі какие-то іншыя лекі. Там, конечно же, там медчастка дае нейкія лекі, но ей эти лекі то ли не дапамагалі, то ли недастаткова дапамагалі. Ёй трэба было лекі адмысловыя з Волі. А так как у яе няма тэлефанавання ў бацьку, няма ліставання з бацькам, она, ну, няма магчымасці вот атрымаць іх. І калі вот этот працэс памілавачны пашоў, вельмі часта па яе душу сталі эти губасікаўцы прыязджаць і з ёй размаўляць. Ей давялося просто да іх звяртацца, прасіць іх, каб яны пазванілі ейнаму бацьку і каб ён перадаў гэтыя лекі. І толькі такім чынам яна іх атрымала. То есть, как, ну, так атрымліваецца, ну, не сказаць, што прям не аказанне медычнай дапамогі, но вот, ну, наўмысна не давалі, не узгаднялі гэтыя лекі ёй, якія ёй реально дапамагалі і палепшылі бы ейнае здароўе. Што яшчэ? Ну, ее нікуды не пускалі, натуральна, она сидела ў атрядзе, дзе палітычных не было. Але там некая практыка памянялася, і туды пачалі засылаць як у камандзіроўку з іншых атрядаў палітычных. І па чарзе пабывала там і Катя Андреева, і Марина Золотова. Ну, у нас такая ідэя была, может быть, іх засылаюць з какой-то миссией, каб яны схілілі яе да прызнання вины какой-нибудь там. Ну, вот у нас такая была версія. Ну, чаму там на 2 тыдні шмат якіх палітычных, можа, там чалавек 6 засылаюць у 18 отряд да Колесниковой. Ну, это не рассказывают, Андреева не признается, там, давали ей какое задание, не давали, там. Ну, как бы никто не сказал из их, что оперативники там просили нам с какой-то миссией нас туды засылали. Это вот я не ведаю. А з Калеснікавай яны размаўлялі ці не? Кто? Ну, каго засылалі ў той атрад? Конечно, только з ёй і размаўлялі. І як яна? Ну, она человек, які, знаете, гвозди бы делать из этих людей, в мире бы не было крепче гвоздей. Яна вельмі добра трымаецца. Зноў такі, ніколі не бачыла яе ў дэпрэсіўным стане, ніколі не бачыла без усмешкі, ніколі не бачыла без нафарбаваных вуснаў. Она да нас не падыходзіць. Мы з ёй, да, працуем у адну змену, но она ў нашы гурткі это і не падыходзіць на перакурах. Але вітаецца, пасміхаецца, так нас шчыра вітае. І яна вельмі добра трымаецца, конечно. У яе няма прызнання віны. І, ну, зноў такі, праўда, неправда, не ведаю. За што купила, за то прадаю. Бабы кажуць, как у нас там. Бабы кажуць FM і бабы кажуць Лухту FM. Ну, распавядалі мне так, што цыцировали яе размову з губазікам, што нібыта яе схіляюць да высылкі, чтобы она пагадзілася з'ехаць. Яна не хоча і кажа, што я для вас тут там буду уяўляць большую небяспеку, чым я тут. Тут я под контролем, а там большую небяспеку. Вот, ну, нібыта я чула такую цытату. І, конечно, апошнім часам стаўленне да яе яшчэ. Ну, вы же все это ведаеце, так? Что на 1,5 гады сидела ў ПКТ, пачаўся памілавачны движ, ее выпустили з ПКТ, она там не досидела, яе змясцілі ў шпіталь, ее откармливали, яе подлечивали, она больше месяца, наколькі я памятаю, провела ў шпіталі, потом ее перевели в отряд, и вы это все ведаеце, так? Прабадная язва была, і бацька змог пабачыць яе тады. Не, ну, тым сенсе, што ее выпустили з ПКТ. І мы нават все былі перакананы, што яе выпускае, што ее подкармливаюць перед вызваленнем, што ее подлечваюць, потому что кажуць, што она была в кепскім стане. То есть она кепска выглядала, і здароўе было зусім слабае. Ну, зноў такі, я же ее не бачыла там. Ну, я веру, што ў такіх умовах можна ушатаць здароўе. Что еще про яе сказать? И, ну, апошнім часам прям какой-то неверагодны разгул какого-то там гуманизма ў дачыненні да яе. Вот літаральна ў сераду ж, калі меня забрали с отряда и змясцілі ў карантин перед вызваленнем, у сераду прыходжу я ў клуб. Ну, нас з дзяўчынай сказали, что мы идем у клуб 15:10, а у нас другая смена. То есть такого ни разу не было, чтобы замест работы тебе ў клуб посылали. Ну ладно, такие, клуб да клуб. Я прихожу и сажусь, и она побач со мной сидит. Да вот упершыню, калі мы мелі магчымасць, ну, там перакінуцца некалькімі словамі. І А там какая-то такая фоновая музыка играет. Мерапрыемства не пачалось, играе она: «О, это там такой-то композитор, а это там Морриконе, а это все такая». Она такая Яна ж музыкай непасрэдная. займалася. І яна нават задала выступоўцу пытанне, она такая, ну, правда, не она, бачна, она кажа: «Я за 3,5 год першы раз тут». Вось, і задала пытанне, ну, правда, не прадставілася там нічога. А там этот выступоўца подарил кніжку. Это было 30 гадоў этого кіравання Лукашэнкі і дасягнення. Ён пра гэта распавядаў. І напрыканцы кажа: вот Што я за выступоўца? Якісь загадчык кафедры з універсітэта гомельскага. Ну, ён распавядала, як стала хорошо жыць, як шмат Беларусь дасягнула падчас кіравання Лукашэнкі. І ў тым ліку ён падарыў калоніі кнігу Юрыя Васкрасенскага. І сказал: «Гэта былы кіраўнік штаба Бабарыкі». Ну и такая цішыня грабавая ў зале, і толькі Марыя как, ну, как засмеялась: «Ха-ха-ха. Типа, які ён кіраўнік штаба? Мы похолодели». Ну, там мы, звычайна, сидзім там як мышы. Вось. Што яшчэ пра... І ёй яшчэ дазволілі месяц, калі там была Каневская, дасылалі у Каневскую у камандзіроўку 18 отряд да Калеснікавай. Ёй дазволілі ў спортзал хадзіць, і она цэлы месяц хадзіла ў спортзал. Іх там сфотографировали. Ну, мы так подозреваем, что это дазвол был звязаны тым, што трэба сфотографаваць, а потом всем распавядаць, как яна добра сидела. Што никакой дыскрымінацыі не было. Ніякого ціску, нічога. Ну, вот чалавек хадзіў. І апошняе, што таксама веянне, так сказать, новых дзён, гэта тое, што яна... У нас новая форма работы увялася, і файная фішка, мне падаецца, это прагляды фільмаў под открытым небом. Там на сцяну праецыруецца якісь фільм, на траўкі маты стеляцца, пледики, кофеек, чаек, печенюшки. Ну, и там, это там перадавікі вытворчасці, завхозіны, такія лепшыя людзі калоніі, што называют, лепшыя асуджаныя. І што вы думаеце, сярод лепшых асуджаных апынулася Золатава. Ну, эту гісторыю на прысухе распавядала Слаўнікава, но, может, ваша аўдыторыя не ведае. Золатава, Андреева і Калеснікава у першым шэрагу сядзелі там як... Ну, то бок раней гэта было, конечно, немыслимо, такого ніколі не было. Ну, а цяпер уже і такое, так сказать, стало магчымым. Ну, і таксама іх сфотографировали, чтоб, відаць, паказваць, як яны добра сядзелі. Хочу яшчэ спытаць пра адміністрацыю і як яна дзейнічала. Вось ці спрабавалі там вербаваць кагосьці? Ну, кшталту, каб стукалі, каб стучалі. Нет. Мне нет. Ну, то есть были, конечно, размовы, я кшталту, ну, там запытываюсь, прошу что-то у администрации. Там, ну, пустите меня в спортзал, напрыклад. «А что вы для нас зробіце? А что вы для оперотдела, Лариса, зробіце? Там, или ты зробіш широко, там, то, что мой оперативник со мной на ты был. А что ты зробіш?» Я говорю: «А что трэба зрабіць?» Ну, это уже не ён адказваў, іншы офицер, там, начальник мне отказывал. «Это у вас такое неправильное разумение, что супраца с оперотделом — это кого-то там под ШИЗО подставить, там, или это, ну, совсем это не то». Я говорю: «А что? Ну, мне патлумачце». Потому что я эту фразу часто чую. А что это значит, мне так и никто не змог патлумачыць, что ад мяне трэба. Ну, они: «Ну, сами подумайте». То есть просто таких вот слоў, якія я ўспрымала як незначныя, як несур'ёзнае, такое было. «Что вы зробіце для оперотдела?» Да? Альбо: «А вы не хочаце там супрацоўнічаць с оперотделом?» Я: «Нет, не хочу», і пытанняў не было. І мяне, наколькі я памятаю, ну, я не памятаю, чтобы мяне про кого-то запытываліся. Ну, магчыма, яны ўжо просто зразумелі, што пра каго б яны не запыталіся, нават калі это какая-то апошняя мерзость, которую я терпеть не могу в отряде, якая со мной кепска абыходзіцца, ну, мне неёмка нават яе было вкидывать. Ну, тут у завхозину это вот, ну, она местами была нормальная, но вот местами хамка, вот хабалка, вот, ну просто такая непавага да людзей. Вот так она могла зневажыць, накрычаць, ну, просто жах. И так хотелось ее вкинуть, просто вот прям сказать: «Ну, зрабіце что-нибудь». И все равно нет. Ну, вот это внутренние гэтыя каштоўнасці, вот не здаваць людзей, не ябеднічаць. Вот это з дзяцінства засвоены прынцып, што ябеда — гэта кепска, што ісці да начальства і прасіць там, каб кагосьці пакаралі там или падставіць каго-то, ну, это просто, ну, немагчыма. І не смогла нават нешта са мной кепска там паразмаўляюць, і даю себе слово: все, сустрэну аператыўніку, все ему скажу. И нет, и все равно нет. А іншыя стучалі? Так а я ж адкуль ведаю? Такая цікавая. Палітычная, думаю, нет. Ходят чуткі, конечно, там ходят чуткі про кагосьці. Ну, никто ж со свечкой не стоял. Я думаю, что, ну, никого никаких доказаў няма. Потому что оно, ведаеце, какой ускосны может быть доказ? Но это стасоўна, звычайна, гэта стасоўна белых. Ну, напрыклад, у іх няма цыгарэт, і мы ведаем, што у них няма цыгарэты, няма грошай на цыгарэты, а ў іх з'яўляюцца. Ну, потому что там есть такая практика, что оперативник за информацию может дать сигареты. А есть же там люди, которые за эти сигареты душу продадут. Там в ногах будут валяться. То есть там такая залежнасць моцная, что все, нема сигареты, все, хоть иди и вешайся. Разумееш? И ну, по таких ускосных можно было здогадаться. А так, ну, натуральна, они там, ну, ж, ну, я не ведаю, кто, ну, кто. Але колькасць, как у нас одна белая такое значение мусорят, колькасць мусорят в розных отрядах розная. Вот в першым отряде там, здаецца, было іх шмат, ну, нашмат болей, там больше інфармавалі, больше звяртались до аператыўніка, но там 174 было меньше. Потому что 174 вообще не схільна, вот этой вот абавязаныя, эти пазбаўленыя бацькоўскіх правоў, яны не схільныя да супрацы з операддзелам, што называецца. Ну, яны такія простыя, такія вясковыя жанчыны, там мала. У якихсьці отрядах больше. Ну, зноў такі, я ж не, со свечкой не стояла. Ну, конечно, паведамляюць інфармацыю. Ну, он же вещи сны не бачыць, он же ж ведае пра ситуацию в отряде. И не только завхоз, это и просто зняволеныя. Это еще может быть способ звесці рахункі з кімсьці, отпомсціць кому-то. Ну, это вядомая практыка, люди по-рознаму. И нават просто кого-то вкинуть, чтобы задавальненне атрымаць. Это такое есть. Тебе покарали, мне прыемна, что тебе покарали, что ты там туалеты драишь. Ну, что зробіш? Ты была таксама з тых палітвязняў, хто ў турме страціў блізкіх, у цябе памерла мама. Як табе пра гэта ўвогуле паведамілі? Як ты даведалася пра гэта? Слухайте, я не буду про гэта распавядаць, потому что, ну, гэта, как я себе поставила диагноз, это пролонгированная реакция горя. И калі я плакала в колонии, то это было только потому, что я оплакивала свою маму. То есть я наўмысна ставила вот этот стоп думкі, то есть я старалась прям минимум-минимум узгадывать маму, потому что, ну, варта мне было где-то вот прощелкать этот момент, и это успаміны пошли, конечно, и гэта Ниагарский водопад, и гэта 2 гады, и гэта не сканчаецца и не спыняецца. Таму я б не хотела про гэта казаць, это, конечно, это надзвычай балюча, и это такой неверагодная вина перед мамой, что я не была на пахаванні. Ну, хай сабе не по сваёй вине, і на пахаванні не было і маёй старэйшай сястры, потому что она не ходзіць прынцыпова на пахаванні, і она не зрабіла выключэнне да сваёй мамы. Маму не отпевали, хотя мама вельмі ну, хотела. И, конечно, ну, апынулось, что, конечно, вот это Я разумею, я разумею. Ты, дарэчы, шмат казала пра спевы, пра тое, што спевы там ратавалі, дапамагалі, што вы трымаліся дзякуючы спевам, і што ты была завадзілай, і там всёй камерай спявалі. Весь час. А як на гэта ўвогуле рэагавалі, не знаю, сукамерніцы, адміністрацыя, што вы спявалі? Ну, дзяўчаты ўвогуле ж, яны мала ведаюць песен, то есть они мало тэкстаў ведаюць. Поэтому там я больше там Антонов, каким-то там советская вот это вот шлягеры всякие, какие-то белорусские, конечно, спевы, это и «Черепахи» постоянно, «Муравьи», «Подари мне сына», там Мельникова, нашего барда. И, ну, и бардовская песня, и какая-то розная. Ну, а что значит? Во-первых, мы приучили людей, так, приучили, что мы весь час спяваем. Ну, конечно, они спрабавалі, там они перашкаджалі нам, и, потому что ж мы же весь час раўлі. Но мы добра спявалі, не фальшиво же, то есть, то бок, ну, и не сильно там раўлі, каб там на весь калідор было чутно. То бок, нармалёва, цалкам нармалёва ставіліся. І гэта реально антистресс, это реально магчымасць атрымліваць задавальненне, ну, с какими-то эмоциями справляться. Потому что, ну, жыццё-то паўсюль ёсць. Не трэба занурвацца, не трэба, калі ты заточаны, потому что псіхолагі кажуць, у вас няма мінулага і няма будучыні. Вот у вас есть этот цяперашні момант, here and now. Жывіце, enjoy yourself, enjoy the present moment. Вот так і жыла, просто вот максімальна, дзе можна кайфаваць ад жыцця, атрымліваць задавальненне, весяліцца, рабіць то, што ты рабіла на волі, то, што тебе падабалася, там спяваць, танчыць. Ну, тое самае рабіла, у меня атрымлівалась в калоніі менш. В колонии больше я сама, ну, там, ну, были девчата, с якімі я спявала, но там как-то это не дуже принято было. Ну, и часу было ж не столько, сколько у камеры, а у камеры постоянно. Песні розныя, абсалютна розныя. Но яны адыгралі вельмі вялікую ролю у гэтым. Ну, у захаванні вось гэтага псіхічнага здароўя. Апроч таго, гумар вельмі моцна дапамагаў. Ну вот, может, маленькі прыклад, яксьці утварылі мы, значит, братства Паўночнай Шамбалы. Что гэта? Ну, братство у нас было. Четыре дзяўчыны попридумывали себе имена. Значит, я был Куриный Потрох, кто-то был там Соколиный Сглаз, там Змеиное Жало. Ну, наўмысна такие попридумляли себе такие мянушкі. И, ну, але это такой микс сур'ёзнага з жартамі. Ну, і просто ўвечары, звычайна, калі у нас была першая змена, увечары пасля профулік остановились, браліся за руки и молились просто. Там, ну давай там, сестра, там, Змеиное Жало, за кого мы сегодня помолимся? Кто-то что-то промовлял, давайте за моих свояков, давайте там за здоровье, давайте за вызволенне нас усіх, давайте, ну там какие-то запыты всю свету посылали. Вот у нас такой был ритуал полгода, покуль там одна девчина не съехала, она таки костяк была. И тут, ну, как бы тут микс такого есть и серьезного, и реально супольной молитвы такой, да, и прышпіла всяких наших розных. То есть гумар вельмі моцна таксама, вельмі добры сродак антистрэсавы, гэты гумар. І ну, мы стебались, с чего только не, мы імкнуліся выстебывать все на белом свете. Там девушки сказали, что генерал проезжает какой-то. А что за генерал? Ну, наверное, песчаных карьеров. Мы все ха-ха-ха. Ну, и там этих жартов было, то, про что мы только не жартавалі. То есть, вот гэта таксама падтрымлівала, хто пачуццё гумару у кого моцнае, гэта дапамагала. Это дапамога як у СІЗА, так і ў гэтым. Песні дапамагалі, псіхалогія там, мова, я ж кажу, што пачала вывучаць. И хотя там перашкоды, конечно, мне ствараліся, ну, не только мне, а ўвогуле всем осужденным. Но если я чего решила, я выпью обязательно. К Что этим было? шуткам отношусь я очень отрицательно. Што было ў цябе ў галаве, калі ты зразумела, што цябе будуць вывозіць з Беларусі? Нічога. Но фактычна мне не было такого прям радость, там сердце трапеча там. Я вельмі долго, мы целый год уже чакалі гэтага, потому что мне было зразумела, я пераконвала і унушала гэту думку іншым дзяўчатам, что вот этот процесс, які пачаўся 3 ліпеня 24 года, что гэта вот пачатак вызвалення ўсіх. І мы кожны дзень гэтага чакалі. І уже калі гэта все-таки наступіў, ну, ўсё ж таки гэты момант наступіў, то ўжо гэта я успрыняла як ну да, я гэтага чакала, і гэта наступіла. Але калі нас замкнулі ў каранціне, і все маё бачанне будучыні, оно было звязана з домам. Все, что я думала, вот там я уяўляла сабе, што будзе уяўляць сабе, я ўвесь час планавала, таму што я так жыла ўсё жыццё. Я планавала, які я рамонт зраблю дома, і што я пасажу, якія клумбы там, які дызайн у мяне будзе там ландшафтны у садзе. Я планавала развіваць этнічны праект, там, пачыная там, не ведаю, скупіць за базовую все старыя класныя такія хаты, перавесці іх, зрабіць музей под адкрытым небам, ну, як да Дудкі, что-то такое зрабіць. Все это было запланавана, все было. Запланавана было, что я сяду, гитару возьму в руки, буду день сидеть на гитаре, брынкать, я буду спяваць, я поеду с собакой, я пойду с сыном там, ну, все было распланавана, все. И тут до меня доходит как-то вот, ну, асабліва меня засмуціла гэта прамова Лукашэнкі, дзе ён сказал: «Я хочу, каб яны з'ехалі, я не хочу, каб яны тут заставались, они мне тут не патрэбны», что это такое. И как-то вот это меня адразу так засмутило, засмутило. И нешта и в этом вот карантине, и я стою, и все, и пачынаю рыдать, что я разумею, что это высылка. Вот как-то неяк я разумела, что это высылка. Я рыдаю, стою, заходит начальник, смяецца, кажа: «Широко, что вы рыдаете? Вы в колонии хотите застаться, ці что?» Я говорю: «Да нет, конечно, ну, хочу дадому просто, хочу». Ну, у меня такое же есть, это дзіцячае, это вот, я как малой детенок стою и кажу: «Хочу дадому хочу, все, отвезите меня дадому». Ну, вось так. А якой была першая ноч на волі? А в смысле, якой? Што за думкі Цёмнай. былі ў галаве? Ці спалося ўвогуле ў гэтую ноч? Спалося. А чого не спалося? Цудоўна спалося. Адзінае, што я ў 6 гадзін прачнулася раніцай па старой звычке. Не, файная ноч была. Все ж таки, ну, шмат пазітыўных всяких хороших эмоцый. Яно ж заўжды спрыяе засынанню. Ну, оно ж такое, когда шмат на тебе гэта уже вот навалилось, оно ж психика не паспявае так хутка адаптавацца да ўсяго. Таму что это вот, ну, надта раптоўна. Ну, як бы і чакалі гэтага натуральна, но і все роўна гэта было раптоўна. Потому что там ничего не предвещало, насамрэч. Да, я написала памілоўку, но мы цудоўна ведалі, што ад напісання памілоўкі да вызвалення праходзіла шмат часу, бывало. Поэтому я не надала увагі этой памілоўкі. Все-таки меня гэта застала, не ведаю по-беларуску, врасплох. И этого было вельмі шмат, і кантактаў, і сустрэчы, усяго. И это, конечно, ну, психика была невероятно перегружена. Ну, я заснула. Што далей? Што ты думаеш рабіць далей? Я хочу дадому. Но мяне пераканалі, што гэта небяспечна, што рэпрэсіі працягваюцца, што рэпрэсія не спыненая, што ёсць небяспека, што цябе зноў арыштуюць. Ну, гэта было бы зусім з майго боку совсем вар'яцтвам взять і зноў вярнуцца і зноўку жыць у этом пекле і ўвесь час прачынацца ад там брэху сабакі і ўвесь час жыць у этом страхе арышту. Карацей, вельмі хутка мяне пераканалі, што Ларыса, пакуль не варта. Ну, это прям самагубства, самагубства. І от з гэтай думкай, то есть, ну, ты разумееш, да ўсяго трэба адаптавацца. То есть, нават з маёй звыш адаптыўнасцю, но все роўна шмат чаго трэба абдумаць, трэба даведацца інфармацыю, трэба якія варыянты ёсць. Вельмі хочацца атрымаць кваліфікацыю псіхолага. Ну, я усведамляю, што мне нейкую трэба стыпендыю, што не проста навучанне, а навучанне з нейкай стыпендыяй. Мне ўсё роўна дзе, ў любой краіне. Но я хочу вучыцца, бо это добрая прафесія і гэта надзейная это будучыня, забяспечаная старасць. Ну, вось так. Ну, не ведаю, дзе жыць, но только ведаю дакладна, што хочу вучыцца, але так, каб не працаваць, толькі вучыцца, каб все ж таки атрымаць эту адукацыю. Ну і все непэўна, все не, ну, я бачу, што ўжо паліпшаецца. Ну, мне дагэтуль няма апетыта, напрыклад. Ну, у меня і там змяніліся харчовыя звычкі, стала менш есть, я перастала есть каўбасу там и так далее, порцыі нашмат зменшыліся. Ну, апетыта няма, сон не парушыўся, ну, хаця так сабе. Ну, карацей, это ж яшчэ вельмі мала часу. Сёння серада, так? Ну, то бок роўна тыдзень. Вот сегодня вот у такі час, 21:52, ну, вот у такі час я приехала. Не, я уже была ў сваіх сяброў на кватэры, мы уже размаўлялі. Вось, і роўна тыдзень. Яшчэ мала часу прайшло. Вот збольшага такія планы, а там як Бог дасць. Дзякуй вялікі за гэтую вельмі Дзякуй, што важную запрасіла. размову. Дзякуй. Сябры, дзякуй, што даглядзелі гэтае відэа да канца. Гэта вельмі высокая ацэнка нашай работы. Калі ёсць чым падзяліцца, калі вас штосьці зачапіла, пішыце ўсё ў каментарах, мы будзем чытаць і адказваць. І падпісвайцеся на канал, каб не прапусціць новыя гутаркі ток. Калі ёсць таксама магчымасць, мы будзем удзячныя, калі вы падтрымаеце нас рублём. Зрабіць можна гэта, перайшоўшы па спасылках у апісанні альбо па QR-кодзе на экране. І дзякую вам вялікі, што вы з намі.